Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Вас вітае Смаргонь, стадыён юнацтва, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку сустрэчы 9-го тура БТРа вышэйшай лігі паміж мясцовай Смаргонню і футбольным клубам Славія Мазыр. Паўтары гадзіны з вами на гэтым матчы правядуць каментатары АБФФ Іван Міцкевіч і Андрэй Ільеня. Вітаю, Андрэй. Прывітанне, Іван, усім гледачам YouTube-канала Асацыяцыі Беларускай федэрацыі футбола. Таксама шчырае прывітанне. Прэм'ера 9-го тура менавіта тут вось у Смаргоні адбудзецца. Такі тут асаблівы вайб, як мне падаецца, на гэтым стадыёне юнацтва. В прынцыпе, такая лампавая атмасфера, можна так сказаць. Сёння тут сустрэнуцца адпаведна 15-я і 4-я каманды, якія вось размясціліся пасля 8 тураў у турнірнай табліцы. Не ўсё так добра, канешне, у падначаленых Івана Піёнчыка. Каманда вось за апошнія 3 матчы, толькі уявіце сабе, усяго 1 ачко набрала. Ну, у Смаргоні сітуацыя больш, напэўна, цікавая і больш паспяховая. Ну, што тычыцца каманды Сергея Дараховіча, то выправілася яна за не лепшы пачатак сезона. Усё ж такі толькі 1 пункт быў у актыве смаргонцаў да апошняй сустрэчы. Ну, а апошнімі выходнымі зрабілі сапраўдную сенсацыю. Мядзведзі, перагуляўшы гродзенскі Нёман, аднаго з фаварытаў нашага чэмпіянату, прычым не дзе-небудзь, а ў гасцях. Ну, а пакуль рыхтуемся мы да пачатку сустрэчы, чакаем каманды на полі і адзначым такі вось цікавы статыстычны факт, што Смаргонь ніколі не перамагала Славію ў межах вышэйшага дывізіёна, а апошнім сезонам матч гэтых каманд тут на юнацтве скончыўся з лікам 3-3. Да, сведкам Іван Міцкевіч таго матча быў, вось мы з ім пра гэта размаўлялі перад пачаткам гульні. Ну і, в прынцыпе, на такой думцы спыніліся, што калі сёння нешта падобнае будзе, мы будзем абсалютна не супраць. Ну, дзякуй Богу, калі так сапраўды адбудзецца. Рыхтуемся мы разам з камандамі вось да пачатку гэтай гульні. Віктор Шымусік сённяшні матч будзе абслугоўваць, вяртаецца ён вось да працы ў элітным дывізіёне. Памятаеце вы, што не найлепшым чынам ён спрацаваў у беларускім класіка. Ось 2 туры вымушаны быў прапусціць. Такое пакаранне было ад судзейскай камісіі АБФФ. Ну, вось сёння ён якраз такі рассудзіць Смаргонь і Славію. Будзем спадзявацца, што сёння без памылак адбудзецца. Прычым добра мы ведаем, што Віктор Шымусік не толькі прапускаў туры, але і адпраўляўся ў ссылку у першую лігу, прычым дзе працаваў не на самым рэйтынгавым матчы, на сустрэчы Ліды і Слоніма, і, ў прынцыпе, адпрацаваў беспамылкова, ніякіх пытанняў ні ў гаспадароў, ні ў гасцей не было. Но вось з'яўляюцца ў нас паціху запасныя, рыхтуюцца выходзіць на поле каманды. Загучала традыцыйная для нашай БТРа вышэйшай лігі інтра, і чакаем мы з'яўлення асноўных складаў на футбольным полі. І вось з'яўляецца Віктор Шымусік, яго судзейская брыгада і каманды на газоне. Тым чынам мы адзначаем, што Цярэнцій Луцэвіч і Віталь Ліхцін вяртаюцца на той стадыён, дзе былі жаданымі гасцямі ў апошнім сезоне. Да, і сапраўды гэта такая інтрыга сённяшняй нашай сустрэчы. Як жа сябе і Цярэнцій, і Віталь праявяць, тым болей, што Віталь Ліхцін быў капітанам Смаргоні, так, ну і вось вяртаецца сюды на гэты стадыён ужо ў іншай ролі. Так што будзем сачыць уважліва менавіта вось за гэтымі футбалістамі, ну і за ўсімі астатнімі. Зараз гімн Рэспублікі Беларусь паслухаем, ну і далей працягнем эфір.
Прагучаў у нас дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь. І вось распачынаў ты, Андрэй, капітанскую тэму ў кантэксце Віталя Ліхціна, але і да Цярэнція Луцэвіча гэтая тэма адносіцца на ўсе 100%, бо Ліхцін змяніў не каго-небудзь у рандзе капітана каманды, менавіта 44-га нумара Славіі сучаснай. Памятаем мы добра гісторыю, як Цярэнцій улетку са Смаргоні з'язджаў, потым вяртаўся. Быў у яго ўжо тады варыянт з пераездам у Мазыр, але склаўся гэты трансфер толькі ўзімку, і пакуль Цярэнцій Луцэвіч з'яўляецца адным з найвыніковейшых нападаючых нашага беларускага чэмпіянату і, у прынцыпе, па паказчыку XG вельмі сябе добра праяўляе. Таму будзем мы сёння назіраць за ім, па сутнасці, у родных мурах. Давай да складаў каманд пераходзіць. Распачынаем традыцыйна з гасцей. Мазырская Славія. Галоўны трэнер Іван Біёнчык. У варотах нумар 41 Максім Плотнікаў. Палявыя гульцы Ілля Кухарчык 8, Александр Бацішчаў 9, Алексей Іваноў 12, Уладзіслаў Полас 13, Мікіта Мельнікаў нумар 18, Антон Лукашоў мае на спіне нумар 22, Віталь Ліхцін 30, 31 Андрэй Салавей, 44 Цярэнцій Луцэвіч і Александр Джигера нумар 49. Прычым бачым мы на нашых экранах схему Мазырскай Славі. 4-3-3 сёння будзе дзейнічаць каманда Івана Біёнчыка. Традыцыйная схема, і што не вельмі тыпова, па пазіцыі бачым мы Ліхціна на пазіцыі апорнага паўабаронцы. Што тычыцца Смаргоні, то сёння яе варота абараняе Алексей Калтыгін, першы нумар на яго цішотцы. Яму дапамагаюць у полі другі Ламін Махамед Бамба, трэці Крысціян Памізок Ролін, пяты Алексей Фірсаў, 7 Андрэй Леўкавец, 8 Владзімир Маслоўскі, 10 нумар Саід Марухон Содзікаў, 20 Владзімир Танкевич, 27 Артур Цішко, 63 Алішэр Рахімаў і 77 нумар у Іллі Богдановича на цішотцы. Узначальвае гэту каманду Сергей Дарахович. У пратаколе ён значыцца як старэйшы трэнер, а насамрэч ён выконваючы абавязкі галоўнага. І судзейская брыгада нашага сённяшняга матча прадстаўляе сёння Магілёўскі рэгіён. Галоўны рэферы вядомы усім добра, арбітр, пра якога мы сёння ўжо казалі, пра яго перад гісторыю, Віктор Шымусік, горад Асіповічы. Яму дапамагае асіповіцка-бабруйскі дуэт Алексей Бантеев, Александр Бантеев, Алексей Вайтышонак і чацвёрты арбітр Вольга Блоцкая з маладзечна не толькі гендерам, але і горадам разбаўляе гэтую мужчынскую магілёўскую кампанію. Інспектор сустрэчы Олег Коўп, горад Брэст, і дэлегат АБФФ Дзяніс Шамшуроў, горад Мінск. Толькі што мы першую спробу атаку правесці мазырскай каманды назіралі з удзелам Іллі Кухарчыка. Вось сапраўды ён тут на правым фланзе разам з Антонам Лукашовым, і якраз такі гэты тандэм арганізаваў вось гэты першы момант. Лукашоў меў намер прабіць, аднак гэты удар яго быў заблакаваны сапернікам. Думаецца, што, канешне, на правах каманды, якая ўсё ж такі ў статусе больш дружыны той, якая ў лідзіруючай групе ідзе, да, якая прэтэндуе на роль фаварыта, ўсё ж такі пад начальнымі Івана Біёнчыка, канешне, ось будзе распачата актыўная гульня. Ну, мне так думаецца. Але ж Славі таксама трэба і выпраўляцца за паразу апошнім туры ў матчы супраць МЛ, матч, які сапраўды насіў статус залатога на пачатку нашага чэмпіянату, бо менавіта арлы і гусі узначальвалі наш чэмпіянат. Вось такі птушкавы дуэт, ну а пакуль што гусі ад арлоў адарваліся. Ну а тым чынам мы будзем глядзець за тым, як Славія будзе выпраўляцца. Ну а Смаргоні трэба не толькі свайму кіраўніцтву, якому Сергей Дарахович вельмі многа дзякаваў на пасляматчавай прэс-канферэнцыі ў Гродна, але і сваім заўзятарам, і сваім суайчыннікам, жыхарам Смаргоні паказаць, што перамога над Нёманам не была супадзеннем, не была нейкай выпадковасцю, і што Смаргонь можа быць сапраўднай гразой фаварыта ў нашым чэмпіянаце.
Мяч у руках Артура Цішко быў, назад ён згуляў на Крысціяна Інсаена, ну і той вось такі закід за спіны абаронцаў мазырскіх робіць напрамку да Алішэра Рахімова, аднак занадта моцна. Ну і вось так зараз гуляе на чужую палову поля Максім Плотнікаў. Барацьбу мы з вами назіраем там у цэнтры поля. Ну зноў-такі мяч да галкіпера мазырскай славы даходзіць. Да, канешне, ось, Іван, я думаю, ты пагодзішся з тым, что той самый удар от Олега Никифоренко у матче з УМЛ Витебск, конечно, был просто жахом сапраўдным для Макса Плотникова. Да, напэўна, не спадзяваўся ён, што вось такі стрэл пойдзе. Так пры першым назіранні быццам бы так над галкіперам мяч прайшоў і думалася, што можа быць гэта памылка, аднак калі улічыць траекторыю, мне шкада Плотникова, па шчырасці скажу. Ну але ж такія памылкі, як магла ўзнікнуць і зараз, але не патрапіў у вароты хтосьці з нападаючых Смаргоні. Гэта Алішэр Рахімаў быў, самы медыйны футбаліст, магчыма, ўсяго нашага чэмпіянату. Але ж вось такія дробязі яны і робяць вынік футбольных матчаў, робяць вынік і чэмпіянату. І таму мы зараз можам паназіраць за паўторам. Не самы лепшы вынас ад Плотнікава, які выйшаў з варот, але Рахімаў не скарыстаўся падарункам ад галкіпера супернікаў. Барацьба там каля бакавой лініі, урэшце рэшт мяч прыходзіць да Мядзведзя, і Артур Цішко зноў-такі кідае мяч назад на Крысціяна Інсаена. Бачым мы, што больш так, мне падаецца, у цяжцы дзейнічае Андрэй Салавейкі, зараз мяч прымае тандем форвардаў Луцевіч і Кухарчык. Ну, можа быць, гэта так фрагментарна бачылі мы, да, што 3 футбалісты ў групе атакі: Салавей, Луцевіч і Кухарчык. Ужо другі матч запар у мяне атрымліваецца назіраць за Смаргонню, і таму невялічкія тактычныя высновы можна зрабіць. Па-першае, каманда дзейнічае ў 3 цэнтральных абаронцы, не вельмі тыповая сітуацыя ў нашым беларускім чэмпіянаце. Прычым, калі каманда з ніжэйшай паловы турнірнай табліцы так дзейнічае, але ж адкрывае, здавалася, лік мазырская Славе, але Віктар Шымусік узнімае руку, яго асістэнт узнімае сцяжок, і гэта становішча па-за гульнёй. Алексей Калтыгін з мячом у руках. Ну а мы скажем, што Смаргонь дзейнічае ў 3 цэнтральных абаронцы, 2 нападаючых у гэтай каманды, Рахімаў, Сотікаў, такая вось не беларуская пара. І тут такое пачуццё, што Цярэнці Луцевіч мяча крануўся, знаходзячыся ў становішчы па-за гульнёй. Магчыма, так і дапамог сваёй былой камандзе застацца ў гульні на першых хвілінах. Прычым, што тычыцца гэтай пары нападаючых, смаргонцы гуляюць менавіта праз далёкія закіды і спадзяюцца на хуткія ногі Содзікава і Рахімава. І менавіта вось з гэтага закіду прыйшоў і гол у вароты Нёмана, але наперадзе тады ўжо дзейнічаў Аляксей Станкевіч. Ну а пакуль валодаюць мячом футбалісты мазырскай Славі, і Цярэнці Луцевіч атрымлівае па нагах ад былых аднаклубнікаў. Таму будзем мы глядзець за стандартам. Алексей Іванов разгуляў мяч зараз вось з Мікітам Мельнікавым, і мяч урэшце сюды на правы фланг даходзіць да Лукашова. Закід ад Бацішчава, няблага думалася, павінен згуляць, прыняць мяч, прынамсі Кухарчык, аднак гэтага не адбылося, і контрвыпад можа тут у смаргонцаў атрымацца. Маслоўскі злева тут з мячом, перадача нема становішча па-за гульнёй. Содзікаў, ну, штрафную ён все ж такі ўвайшоў, і глядзіце, нават мог тут і абвастрыць сітуацыю. Ну, аднак крыху тут, напэўна, яму не пашанцавала. Я думаю, і прабіць там было складана яму, ну і перадачу такой вось пад удар партнёра зрабіць таксама было цяжка. Ну, вось такі выпад зараз все ж такі Мядзведзі на сваёй хатняй тэрыторыі павінны былі адказаць нешта вось на гэты незалічаны гол Луцевіча. Яны і адказалі. Але ж здавалася, што Саіду Мархон занадта ўзяў гульню на сябе. Магчыма, можна было б знайсці і перадачы партнёра параней. Адкрываўся там вельмі перспектыўна і Алішэр Рахімаў. Але ж футбалісты самі творцы свайго шчасця, самі бачаць гэтыя эпізоды. Ну і пакуль вось мазырская каманда вывальваецца ў контратаку, прастрэл, але ж гэта абарона. Смаргоні працягвае яна адпрацоўваць эпізоды на ўсе 100%, як і ў Гродні. І зараз у Іллі Кухарчыка не атрымліваецца стварыць небяспеку каля варот супернікаў, але атрымліваецца зарабіць першы ў нашым матчы корнер.
Хто ж там падаваць будзе, я так разумею, гэта Владзіслаў Полас пад 13 нумарам. Ну, сапраўды, Крысціян зараз вельмі небяспечную сітуацыю здолеў ліквідаваць. Давай паглядзім, што тут атрымаецца з гэтага стандарта. Падача, ну і мяч урэшце да бамбы. Бамбы менавіта Смаргонскага даходзіць на падборы Бацішаў. Ну і вось так зараз гуляе, здаецца, Джигера не вельмі дакладна, не вельмі ўпэўнена. Тым не менш, мяч за мазырскай камандай застаецца. І гэта якраз такі адзін з тых, за кім мы мусім больш пільна назіраць, бо з мячом Віталь Ліхцін правілы парушае Содзік. І прычым, што мы можам адзначыць у зменах ад Віталя Ліхціна ад Смаргонскага да мазырскага перыяда, гэта тое, што Ліхцін прычоску памяняў. Быў у яго такі вось велізарны. Была такая велізарная капна волос на галаве, ну а цяпер Ліхцін зрабіў сабе такую вось кароткую стрыжку. Таму можам мы адзначыць, што для Віталя пераезд прайшоў недарэмна. На падборы Ліўкавец, барацьба ў паветры. Ну, тут трэба, канешне, быць вельмі уважлівым смаргонцам. Вось на подступах да штрафной пляцоўкі. Лукашоў апярэджвае яго ў гэтым эпізодзе узбекістанскі легіянер Смаргоні. Мяч заходзіць у аут. Ну і спяшаецца Александр Бацішаў. Все ж таки аддае мяч Лукашову, Бацішаў наперад, у адзін дотык Кухарчык, Богданович, і туды ў штрафную пляцоўку Полас гуляе. Ну, канешне, каб нават крэйсерскай хуткасцю бы валодаў Ілля Кухарчык, канешне, да гэтага мяча не дабраўся б ніяк. Ну што, можам мы адзначаць, 10 хвілін ужо каманды правялі на футбольным полі. Пакуль што вось небяспека была вось у адзіным выпадку, калі вызначыліся мазырскія футбалісты, аднак гэты гол не быў залічаны за становішча па-за гульнёй. Но пакуль Алексей Калтыгін пачынае гэту самую гульню ад сваіх варот, моцны вынос наперад, але ж там хтосьці з мазырскіх абаронцаў быў, гэта Мікіта Мельнікаў, чалавек, які з Мазыра паспяваў сыходзіць, вяртацца. Не самая простая гісторыя апошніх часоў яго кар'еры. І становішча па-за гульнёй фіксуецца асістэнтам рэферы з боку футбалістаў каманды гаспадароў, і рыхтуецца адразу Славія разгуляць гэты стандарт. Прычым бачым мы, што не Алексей Іванов пайшоў да мяча, а менавіта Мікіта Мельнікаў, які быў бліжэйшы да эпізода. І зараз атака мазырскай каманды разгортваецца, закід у штрафную, і гэта яшчэ адзін вуглавы. Дзе толькі Салаўя не можна бачыць, да, ён і з глыбіні тут у атаках прымае ўдзел, іх, в прынцыпе, разварочвае на правы фланг. Вось большасць такіх эпізодаў ён гуляў менавіта туды направа. Зараз з левага фланга сам аказаўся, прастрэл рабіў. Ну, вялікі аб'ём працы, канешне, Салавей выконвае. Давай глядзець, што з гэтым вуглавым у нас будзе. Падача, зварот, Калтыгін выходзіць, аднак няўпэўнена гуляе. Але ж атрымліваецца ў галкіпера мяч у рукі забраць, і ўсё ж такі пра няўпэўненую гульню трэба адзначыць, што Алексей Калтыгін яшчэ ў апошнім сезоне быў футбалістам узроўню першай лігі. Гуляў ён за пінскую валну, ну а зараз узняўся на ўзровень лігі вышэйшай. Ну, у прынцыпе, хапае у Смаргоні такіх футбалістаў. Тут жа і Танкевіч, тут жа на лаўцы запасных і Владзіслаў Чабатар, і многія іншыя. У прынцыпе, хлопцы збіраюцца ў вышэйшым дывізіёне, каб сябе праявіць і пайсці у лепшую каманду, як адзначаў Сергей Дарахович. Ліхцін апынуўся тут вось пад прэсінгам саперніка. Гэта капітан Смаргоні Андрэй Ліўкавец і парушыў правілы футбаліст мазырскай Славі. Нам паўтор зараз калегі даюць гэтага эпізоду з выхадам з варот Алексея Калтыгіна. Ну, крышачку трэба, канешне, гэтаму галкіперу заспакоіцца, я б так, напэўна, сказаў. Магчыма, сказалася на гульні Калтыгіна і змена профільнага трэнера. Вярнуўся ў Смаргонь Віталь Варывончык, чалавек, які апошнім годам працаваў з галкіперамі гэтай каманды. Добра мы памятаем, што рабіў у варотах Смаргоні той жа Максім Азарка напрыканцы сезона, і таму можам мы з вамі паглядзець вельмі уважліва за гэтым галкіперам. Магчыма, стане ён новым адкрыццём чэмпіянату. Ну а той жа Азарка у нас, дарэчы, знаходзіцца ў запасе сёння. Ну а пакуль Смаргонь
валодае мячом на палове поля супернікаў, выконвае стандарт і адразу закід у штрафную у бок нападаючых. Спроба прабіць здалёк, но гэтая спроба ідзе па-за межы поля. Але ж ідзе мяч у створ, маглі б узнікнуць і праблемы у Максіма Плотнікава. Такое пачуццё, што удар ад суперніка ён зусім не чакаў. Мяркую, што проста добра чуае ён вароты, да, і разумеў, што мяч ідзе міма. Тут, канешне, хацелася паўтор паглядзець. Цікавая сітуацыя і тэндэнцыя. Можа, в прынцыпе, у нас вымалівацца, што вось тут на падборах ўсё ж такі футбалісты з Маргоні могуць быць раз за разам першымі. Яны ўсё ж такі на сваёй тэрыторыі сёння гуляюць. Я так разумею, што гэта толькі другая гульня, да, вось на юнацтве. У іх уже такая тыповая сітуацыя для пачатку сезона. Много казалі пра тое, што у Смаргоне доўга рыхтуецца поле. У гэтае поле ўкладаецца вялікія грошы. І, у прынцыпе, можам бачыць, што для нашага не самага цёплага мая вельмі добра газон сябе адчувае. І зараз спрабавала Смаргонь выйсці ў атаку, перахапілі мяч Палішукі і Александр Джигера. Валода ім аддае перадачу у край, але ж Ілля Кухарчык прымае па-за межамі поля гэты мяч. І Сергей Дарахович, не адыходзячы ад касы, не выходзячы з тэхнічнай зоны, адразу Іллі Богдановичу нешта падказаў, прычым для абаронцы не першы матч ужо адзначаем. Але ж адзначым пасля атакі Рахімова. Рахімаў пракідвае праз суперніка. Тут Содзікаў проста не паспеў апынуцца ў патрэбнай зоне. Для Іллі Богдановича вяртанне ў Смаргонь гэта насамрэч сур'ёзны флешбэк, бо менавіта тут у 29-м туры чэмпіянату Беларусі 2023 года Ілля атрымаў вельмі сур'ёзнае пашкоджанне, парваў крыжаабразныя звязкі калена. Ну а пакуль яшчэ адна атака гаспадароў, і бачым мы, што такое пачуццё, што перайшла ініцыятыва менавіта да смаргонцаў. Ну, сапраўды, Іван, тое, пра што ты сказаў, спрацоўвае ў Смаргоні. Закід мы бачылі ад Крысціяна Інцаена на Алішэра Рахімова. Ось у спадзеве на яго хуткія ногі. Ну і зноў-такі з яго ўдзелам момант гэты востры адбыўся каля варот Максіма Плотнікава. Мы ўжо бачылі нешта падобнае вось некалькі хвілін назад, у самым пачатку, да, калі там вось прадзіраўся праз некалькіх футбалістаў абаронцаў Славі. Алішэр Рахімов таксама яго там нічога не атрымалася. Ну, можа хтосьці сказаць, што спрашчае гульню Смаргоні. У адказ можна наступнае сказаць. Ну а чаго вы, в прынцыпе, ад гэтай каманды асабліва хочаце? Ўсё ж такі, да, сукупны клас ён не такі вялікі, і дзесьці на спрашчэнне будзе абавязана гэтая каманда ісці. Я думаю, што, канешне, не на гэтае закладаўся, калі тут працаваў Ігор Слесарчук. Ну, зараз становішча проста ўжо не крытычнае, але вельмі складанае, да? Каманда на 15-й пазіцыі знаходзіцца, так што трэба тут выпраўляцца. І контрвыпад. У Славі трэба забіваць, аднак Салавей ўсё ж такі не прабівае ў далёкі вугал дакладна. Казаў ты пра магчымасць спрашчэння гульні, але ж тут можна адзначыць і наступны факт, што Сергей Дарахович проста карыстаецца тым, што яго каманда ўмее рабіць лепш за ўсё, а гэта гуляць на другім паверсе. І Смаргонь па гэтым паказчыку з'яўляецца адным з лідараў нашага чэмпіяната. Ну а зараз мы бачым рэакцыю Андрэя Салаўя на гэты промах, і ўсё на яго твары напісана дакладна. Алексей Калтыгін рыхтуецца выканаць удар ад варот. Вынос у бок Фірсава і прымае мяч 5-й нумар смаргонскай каманды. Зноў жа закід на Рахімова. Рахімаў азіраецца на абаронцу, прымае мяч Владзімір Маслоўскі, але ж не атрымліваецца у смаргонцаў разгарнуць контратаку. Цяпер Салавей, перадача на Кухарчыка. Мазыраня у сваём наступе могуць нешта выцягнуць. Кухарчык цягне мяч па мяжы штрафной, шукае варыянты для перадачы, знаходзіць там Уладзіслава Полаза, але ж Полаз выпускае мяч па-за межы поля, але робіць гэта рыкашэтам ад суперніка. Яшчэ адзін вуглавы для мазырскай Славі на 18-й хвіліне. 3-0 на карысць Славі па
гэтых стандартных становішчах. Гэта, канешне, таксама аб нечым сведчыць. Зноў Пола, зноў зручна яму левай падаваць. Робіць ён гэтую падачу на дальнюю стойку, там на вышыні футбаліст маргонскай каманды. Ну а тут парушэнне правілаў ўсё ж таки фіксуе зараз Віктор Шымусік. Джигера быў неправы, і Леўкаўцу тут перашкаджае Ілля Кухарчык. Мяч хуценька ў гульню ўвесці. Ну і Шымусік зараз вось з Іллём стасуецца, размаўляе, маўляў, не трэба так рабіць, паважаны ты мой. Ну, буйны план, таму нам зараз асіповіцкага арбітра і даюць. Яшчэ раз на паўторы, да, тут крышачку быў неправы Джигера. Прычым акрамя Кухарчыка і яго уплыву на эпізод, Віктор Шымусік звярнуў увагу на тое, з якой пазіцыі ўводзіўся гэты мяч, і таксама футбалісту з Маргоні падказаў, што трэба гэту самую пазіцыю змяняць, а ў нас тут серыя рыкашэтаў. Ілля Богданович атрымлівае мячом па твар, і патрэбная яму гэтая пауза як нікому іншаму. Все нормально, я думаю, здолее ён гульню працягнуць некалькі секунд, і ўсё ў парадку. Зноў Шымусік размаўляе з футбалістам, і тым разам гэта Владзімір Маслоўскі. Трэба сябе, канешне, трымаць у руках. Як зараз мяч упэўнена ў сваіх руках трымае Ілля Богданович. Уздоўж бакавой лініі Рахімаў, ну тут складана яму было, да, побач былі і Бацішчаў, і Іванов, так што мяч мядзведзі згубілі. Усё ж таки два таких фактурных футбалісты. Ну а што тычыцца Іванова, то у колах мазырскіх заўзятараў яго нават ёсць мянушка мазырскі Серхіа Рамас за яго гульню на другім паверсе, за яго галы і за яго ўплыў на гульню Славі. Тым часам Кухарчык цягне мяч у цэнтр, Джигера памыляецца, аддае мяч проста Алішэру Рахімову, той закідае наперад, ляціць да мяча Артур Цішко. Ёсць варыянт для прастрэлу ці падачы, і першы вуглавы для Смаргоні ў гэтым матчы. Мы з вами пабачым, Артур Цішко яго зарабляе. Незадаволены Іван Б'ёнчык, яго лёгка зразумець, все ж таки так памыляцца Джигеру нават на чужой палове поля нельга, і, канешне, такія эмоцыі абсалютна зразумелыя нам, галоўнага трэнера Славіі. Ну што ж, першы вуглавы для смаргонскай каманды. Са сваіх такіх спроб мазырскія гульцы нічога не выціснулі. Ну, в прынцыпе, маглі, калі б там скарысталіся памылкай Калтыгіна на выхадзе. Мы памятаем, што ў Мядзведзі атрымаецца. Давай глядзець. Рыхтуецца у нас падача, Бамба вельмі актыўны. У брамніцкі удар па варотах ідзе, але ж ідзе ён вышэй за браму. І хто ж тут прабіваў? Фірсаў гэта рабіў. Не самы такі яскравы футбаліст у складзе Смаргоні. Але ж вот зараз менавіта ён адзначыўся сваім ударам. Вольга Блоцкая нешта тлумачыць аднаму з асістэнтаў Івана Б'ёнчыка. І бачым мы, што і чацвёрты арбітр у нас сёння актыўна уступае у гульню, актыўна уступае ў працу, таму папрацаваць хопіць усім. У адзін дотык недакладна гуляе Кухарчык, зноў-такі барацьба за мяч. Ён дастаецца мазырскім гульцам. Антон Лукашоў у цэнтр. Ну, напэўна, па траекторыі мяча Полас павінен быў быць крыху. Можа быць, паспяшаўся Лукашоў, можа быць, Полас. Ось не прыбег туды, куды трэба было своечасова, і Плотнікаў ўсё распачынае тут спачатку пазіцыйны наступ мазырскай Славі мы назіраем. Ну, я так думаю, што імкнецца, да, каманда ўсё ж такі Івана Б'ёнчыка дыктаваць умовы, ну, а будзе сур'ёзна кусаць Смаргонь саперніка на контрвыпадах, можа быць, так? Дакладна будзе, бо ёсць два нападачых з хуткімі нагамі. Ёсць і тыя, каму можна выйсці на замену ў другім тайме. Гэта і той же Станкевіч, гэта і Аляксей Дайнека, які ў Гродні апошнім турам не гуляў, бо па ўмовах арэнды не мог ён гэтага зрабіць. Бацішаў. І будзем глядзець мы насамрэч за тым, што будзе прадпрымаць Смаргонь у сваіх контрвыпадах са сваімі эпізодамі, што будзе рабіць. Ну а Славі, як паказаў гродзенскі вопыт, трэба забіваць у гэтым матчы як мінімум один гол, бо Смаргонь можа тут і пакусаць суперніка. Натуральна, вось гэты смаргоньскі мядзведзь, ён пачаткам сезона раз'юшаны і зараз будзе кусаць усіх, хто прыйдзе да яго ў берлогу.
выдатна зараз па задумцы гуляў Мікіта Мельнікаў. І ён заўважыў, што вырушвае тут наперад Владзіслаў Полаз. Ну а па створы ворот там адкрываліся усе тыя тры гульцы групы атакі Славіі. Калі б мяч все ж таки дайшоў ось да Полаза, то было б, канечне, было б небяспечна, была б, напэўна, праблема у абаронцаў Смаргоні. Ну а зараз ужо яны, маю на ўвазе гаспадароў, мячом валодаюць на чужой палове. І Бамба гуляе налева на Фірсава. Той адразу ж ось за спіны паміж абаронцамі робіць гэтую перадачу. Маслоўскі, на вялікі жаль, вось для гаспадарскіх трыбун не чапляецца. На жаль, для заўзятараў Смаргоні, на жаль, для інтрыгі Владзімір Маслоўскі не здолеў усё ж таки зачапіцца за гэты мяч. Тым часам мазырская каманда будзе рыхтаваць у нас стандарт. І пакуль такое пачуццё, што апошнегадовымі 3-3 у нас тут нават не пахне. Такая вось цяжкая гульня для абодвух клубаў, нягледзячы нават на надвор'е, нягледзячы на тое, што ідзе невялічкі дожджык над стадыёнам юнацтва. І адзінае, што гэты дожджык вымушаў зрабіць, гэта Івану Біёнчыка апрануць капялюш на сваю галаву. Ну а пакуль гэтыя фактары, як вільготны мяч, як вільготныя пальчаткі галкіпераў, пакуль не гуляюць за атакуючы патэнцыял каманд. У нас тым часам сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта удар ад варот. Проста хрэстаматыйны падкат мы пабачылі ад Іллі Богдановича, абаронцы, які апошні сезон правёў у складзе бабруйскай Белшыны. Ну а зараз па арэндным пагадненні з брэсцкага Дынама ён знаходзіцца ў Смаргоні. І гэта такое пачуццё, невялічкі падарунак Брэста за колішні трансфер Мацвея Дукса. Узорны сапраўды, вось толькі што паўтор мы з вами, сябры, пабачылі, быў падкат ад Іллі Богдановича. Антон Лукашоў апынаецца на левым фланзе, Джигера цяпер ужо справа. Ну вось так памяняліся флангамі гульцы. Паглядзім, што прывядзе. Што да гэтага прывяло, мы не разумеем, а якія будуць вось наступствы, да? Можа быць, штосьці сапраўды тут зменіцца, ну, не разумею. Тут больш, напэўна, трэба адрасаваць пытанне Івану Біёнчыку. Просто што флангавыя, да, гульцы, я і маю на ўвазе паўабаронцы, да, змяняюцца. Каб абаронцы гэта рабілі, ну, не тыпова гэта, мне ўсё ж такі падаецца. Прычым яшчэ адзін такі тактычны момант, які я пабачыў у гульні Славіі. Ліхцін, які дзейнічае на пазіцыі апорніка, часцяком змяшчаецца на правы край паўабароны. Ён у нас насамрэч гулец фланга па роднай пазіцыі. І вось Віталь робіць такі вось флангавы перагруз. Нечым падобным займаецца і Карло Анчэлоці ў мадрыдскім Рэале. Таму бачым мы, што Іван Біёнчык на лепшых арыентуецца і еўрапейскія ідэі адаптуе да нашага беларускага чэмпіянату. Закід у бок Содзікава, але ж тут Максім Плотнікаў будзе першы на мячы. Добра арыентуецца галкіпер і распачынае атаку сваёй каманды праз Александра Джигера. Глядзіць, 49-й нумар Славі наперад. Ну, гуляе праз Бацішчава, кароткі пас. Тут Кухарчык, вось такі трохвугольнік. І Штальцона, Ліхцін на Салаўя. Той яшчэ больш элегантна на Кухарчыка. Кухарчык прастрэл, яшчэ будзе адзін вуглавы. Ну, ведаеш, это сапраўды ось быў узорны падкат Богдановича, да, не так даўно. І зараз узорная атака правым флангам ад Славі. Толькі вось калі б яшчэ прастрэл, да, больш дакладны. У мяне такое пачуццё, што футбалісты мазырскай каманды ці то са зборнай па міні-футболе, якая выйшла на чэмпіянат Еўропы, папрацавалі, ці то са зборнай па пляжным футболе, якая вярнулася ў Беларусь з срэбранымі медалямі чэмпіянату свету. Ну а пакуль што ў нас вуглавы. Зноў жа Полас каля мяча, падача на бліжэйшую цяпер стойку, але ж зноў жа выйграе паветра Смаргонь. У нас яшчэ і становішча па-за гульнёй. Добра, хтосьці з абаронцаў Смаргоні, Крысціян, калі я не памыляюся, гэта быў, знайшоў апанента, які знаходзіўся ў становішчы па-за гульнёй пасіўна, адправіў у яго мяч і перавёў яго у актыўную стадыю парушэння. Ну а тым часам валодаюць мячом гаспадары. 28-я хвіліна. І зноў жа закід у бок Содзікава. І сам Саіду Мархон парушае правілы. Гэта Бацішчаў. Ён пачынае гульню сваёй каманды пасля стандарта.
Мельнікаў закид наперад у штрафную пляцоўку, ну там на вышыні, конечно ж, Калтыгін, і спяшаецца галкіпер Смаргоні на бамбу. Ну, контратаку трэба праводзіць смаргонцам. Мы пра гэта ўжо казалі, што гэта, в прынцыпе, тая зброя, якая павінна працаваць. Не так шмат варыянтаў у Дараховіча. Ну і правілы парушаюць мазырскія футбалісты. У выніку, я думаю, што яны таксама тое ж самае разумеюць, да, што гэта спружына контратакі, она павінна, канешне, расцягвацца, і гэта можа быць для іх праблемай. Расцягвацца як цішотка Махамеда Ламіна Бамба ў гэтым эпізодзе. Прычым удар ад Богдановича у нас ідзе. Заблакаваны ён, але ж брава абаронцу за спробу. Яшчэ адна зброя ёсць у Смаргоні ў гэтых контратаках, зброя, якую ніхто спачатку і не бачыць, а яна ў Гродні спрацавала. У такіх забегах футбалісты смаргонскай каманды могуць саджаць суперніка на жоўтыя карткі, а Івана Садаўнічага нават на чырвоную падсадзілі у апошняй сустрэчы. І гэта дапамагло Смаргоні ўсё ж такі забіць напрыканцы матча, таму вось такія контрвыпады могуць згуляць і яшчэ і ў такім пункту погляду. Ну а у нас тым часам парушэння правілаў сышліся 2 8-х нумары Маслоўскі і Кухарчык, і Владимир правілы супраць Іллі парушыў. 2 8 у нас у гэтым супрацьборстве прынялі ўдзел. Што ж, штрафны удар. Зараз мы паглядзім, ці Полас, ці Антон Лукашоў выканаюць яго. Гэта зноў такі спосаб штосьці больш цікавае за тое, што мы пабачылі ўжо за праведзены час, стварыць у мазырскай каманды. Ну, хто ж выканае? Все ж таки Антон Лукашоў правай ногой, аднак занадта нізка мяч пайшоў. У прынцыпе, гэтыя стандарты, яны не такая ўжо, будзем так казаць, сур'ёзная зброя, на якую разлічвае Іван Біёнчык. Былі там яго пытанні да сваіх футбалістаў. У некаторых матчах, ну, задавалі калегі пытанні на прэс-канферэнцыях. Сапраўды казаў Іван Сергеевич, што так, ёсць нам яшчэ над чым працаваць у гэтым кампаненце. Ну а пакуль Славія спрабуе сваю атаку разгарнуць, закід наперад, але ж здымаюць паветра смаргонцы. Зноў жа падбор за Славіяй. Лукашоў захоўвае мяч у гульні. Лукашоў на Кухарчыка гуляе. І не атрымліваецца гэтая перадача дакладна. Ну а Мікіта Мельнікаў проста ратуе сваю каманду ад таго, каб Сайдумархон Содзікаў збягаў контрвыпад. Рахімаў прэсінгуе Максіма Плотнікава, але ж вось зараз Антон Лукашоў ляціць у наступ сваёй каманды. Недакладная перадача, выходзіць мяч па-за межы поля. Што тычыцца, дарэчы, Лукашова, гэта адзін з футбалістаў, якому Дняпро, які ўсё ж такі патануў у багне нізу табліцы нашага чэмпіянату, падарыў пераход на больш высокі ўзровень. Апошні сезон Антон гуляў у Магілёве, у родным для сябе горадзе. Ну а зараз змагаецца за медалі нашага чэмпіянату. І калі глядзець на першыя 8 тураў з мазырскай Славіі, прычым Лукашоў, як і многія іншыя футбалісты таго Дняпра, з'яўляецца прадстаўніком славутай футбольнай дынастыі. У прынцыпе, заўзятарам Дняпра ў апошнім сезоне, калі яны ў кому звальваліся гады ў 90-е, было б вельмі добра зразумець склад каманды ў 2024-м. Там і Лукашоў, там і Балтрушевіч, там і Капаў і многія іншыя. Выдатна зараз гуляў супраць Рэнсія Луцевіча. 77 нумар Смаргоні, гэта Ілля Богданович у паветры. І зараз таксама гэта выдатна зрабіў. Вось адзін штрых да партрэту Антона Лукашова. І да таго, што ты зараз, Іван, сказаў, ён зараз гуляе на радзіме свайго бацькі, Юрыя Мікалаевіча Лукашова. Ну, напэўна, гэта таксама тое, што павінна было ў эфіры прагучаць. Ну, такая вось цікавая абвестка. Хто, можа быць, не ведаў. Ну а пакуль Алексей Калтыгін валодае нас мячом, і Сергей Дарахович незадаволены нечым у дзеяннях сваёй каманды. Актыўна ён тут жестикулюе, спрабуе футбалістам патлумачыць, што ён хоча бачыць на футбольным полі. Ну а Іван Біёнчык, такое пачуццё, што больш спакойна стаў назіраць за гульнёй. Зараз адпраўляецца ён на сваю
лаўку запасных і тых жестикуляцый, тых эмоцый, якія былі на першых хвілінах ад Івана Сергеевича, пакуль што мы не вельмі бачым. Ну вось зараз, як заўсёды, Іван Біёнчык вельмі добрыя эмоцыі выдае. На жаль, што нашыя камеры не ловяць кожны яго жэст, кожную яго эмоцыю, бо з гэтага можна было б сапраўды серыял рабіць. Ну, зноў Лукашоў на правым фланзе, а Джигера на левым, так што гэта была такая ўсё ж такі часовая сітуацыя. Паглядзім, што зараз у Смаргоні ў гэтай тайцы атрымаецца. Фірсаў глядзіць наперад, па фланзе гуляе на Содзікава. Ці сыдзе той ад Іванова? Не, ўсё ж такі гуляе крышачку назад зноў на Фірсава. І Фірсаў крос у штрафную пляцоўку выканаў. Цішко з мячом там сустракаецца. Трэба яму дапамога. Люкавец прапаноўвае сябе, той гуляе ўсё ж такі на бамбу, прастрэл. Ці будзе вуглавы? Так, сапраўды, другі вуглавы зараз будзе глядзець ад Смаргоні. І пытанне задаецца ў нас на трыбунах, ці не было рукі ў футбаліста мазырскай славе. Чакаем паўтора эпізода, але ж Віктор Шымусік у добрай пазіцыі знаходзіўся і, здаецца, ўсё бачыў як патрэбна. Ну, у нас тым часам вуглавы. Стандарт можа стаць зброяй Смаргоні. Казалі мы пра тое, што каманда з'яўляецца адным з лідараў вышэйшага дывізіёна па гульні на другім паверсе. Рыхтуецца закід на далёкую стойку, але ж гэты закід ідзе нават не паралельна лініі поля, а яе перасякае. Да, гэта, канечне, падача ад Суіда Мархона Содзікава ніякай крытыкі не вытрымлівае. Няхай не крыўдзіцца футбаліст. Ну, такія моманты не так часта з'яўляюцца ў Мядзведзя, і імі, канечне, больш ашчадна трэба распараджацца. Ну а пакуль мазырская каманда атрымлівае права на удар ад варот, зноў жа пачынаюць з Іванова, а не з Плотнікава. Максім на Мікіту Мельнікава гуляе. І Алішер Рахімаў і Саіду Мархон Содзікаў уключаюцца ў прэсінг. Ну, яны і павінны гэтага рабіць. І вось за намі якраз такі той самы дырэктар футбольнага клуба Смаргонь знаходзіцца. Вербальна ён, канешне, поўнасцю ў справе. Ну і у пачатку матча звярнуў увагу, што вось якраз такі ён і заклікаў і Содзікава, і Алішера Рахімава вось актыўна ў прэсінг уключацца, калі вось мячом валодаюць мазырскія абаронцы. Таксама вось такая цікавая сітуацыя. Прычым момантамі здаецца, што Павел Пятрович Люцько нават больш актыўны, чым абодва трэнеры, і яму не хапае толькі выйсці ў гэтую тэхнічную зону і Сергею Дараховічу дапамагаць у працы. Ну а Іван Біёнчык тым часам у нас прысеў на газон смаргонскага стадыёна юнацтва. Магчыма, зразумеў, што ў нагах праўды няма, і будзем глядзець мы з вамі за працягам гэтай гульні пасля парушэння мазырскай каманды. Такая шчыльная у нас, у прынцыпе, гульня назіраецца ад каманд у сярэдзіне поля, на мяжы фалоў. Ну і зараз правілы сапраўды былі парушаныя, больш вільготна становіцца ў нас на стадыёне, адпаведна і на газоне. І, канешне, у такіх умовах гэтыя вось удары здалёк, з сярэдняй дыстанцыі, яны, канешне, сур'ёзна могуць, у прынцыпе, дапамагчы камандам, каб выйсці наперад. Так што павінны яны карыстацца гэтымі ударамі. Кухарчык тут у нас справа, ну і Содзікаў па меркаванні Шымусіка менавіта гуляе дакладна і без парушэння правілаў. Але ж тут можа згуляць за футбаліста Смаргоні вільготны газон, што паслізнуўся сам Кухарчык. Ну а тым часам Славе мяч перахапляе, таксама без парушэння. Рыхтуе свой контрвыпад. Гэта Ліхцін, закід наперад, але ж Алексей Калтыгін мяч у рукі забірае дакладна, і нікуды спяшацца галкіпер Смаргоні не будзе. 37-я хвіліна у нас з вамі ідзе. Ужо даволі хутка справа прыйдзе у нас і да перапынку. Ну а пакуль ідзе размінацца Муса Діало, футбаліст групы атакі Смаргоні, і можа ён у другім тайме з'явіцца на замену. Ну, пэўна, ўсё ж такі у Содзікава і ў Рахімова не асабліва атрымліваецца вось збягаць, да, ў гэтыя контратакі, тут і да варот Максіма Плотнікава. Мы у двух момантах бачылі такія вось спробы ад Содзікава, пасля ад Рахімова. Ну і на гэтым ўсё больш фактурны Муса Діало, так што мажліва, ён якраз такі і будзе тым футбалістам, які можа зараз удачу прынесці і па-іншаму згуляць больш эфектыўна для Смаргоні.
Ну а тут может быть яшчэ один фактор, што ў другім тайме пойдуць адпачываць што Содзікаў, што Рахімаў, і выйдзе галявая пара апошняга супрацьстаяння з Нёманам. Діало Станкевич, усё ж таки фактура Муса і хуткія ногі Аляксея могуць больш плёну прынесці смаргонцам. Ну а пакуль Содзікаў уступае ў барацьбу, футбаліст, які з'яўляецца выхаванцам футбольнага клуба «Андижан» з Узбекістана, але апошні сезон ён правёў у чэмпіянаце Кыргызстана, адкуль прыехаў Смаргонь. Што тычыцца Алішэра Рахімова, то ён апошнім годам гуляў у расійскай медыялізе. Ну а тым часам у нас Славія у штрафной знаходзіцца, але смаргонцы зноў жа адбіваюцца. Шчыльна ўсё у нас на палове поля. Мядзведзяў і Кухарчык спрабуе падаць удар па варотах, але ж Полас не здолеў перагуляць Калтыгіна, прабіў па пазіцыі галкіпера і той мяч у рукі забраў. Контратака, і будзем глядзець за Смаргонню. Давайте паназіраем сапраўды, што тут у гаспадароў атрымаецца. Рахімаў у поперак перадачы ідзе на Фірсава, ну і ў штрафную. Думалася, ён будзе падаваць левой ногой, аднак не. Ну што, не хочется сказаць, што аднаногі футбаліст, ну, сапраўды мог, канешне, больш эфектыўна згуляць. Так, калі успамінаць, узгадваць, ось, якія былі моманты, да, у нас, ну, незалічаны гол Цярэнція Луцевіча, удар па варотах пасля вуглавога, які Фірсаў нанёс, недакладны. Ну і вось толькі што Полас праверыў уважлівасць Алексея Калтыгіна і больш нічога. Так што сумны першы тайм. Вось зараз, магчыма, штосьці атрымаецца, але ўсё ж таки не. Ніхто з футбалістаў Славі не адказаў на гэты прастрэл. Полаза збягае ў нас Саіду Мархон Содзікаў. Нават не, Алішэр Рахімаў павярнуўся ён сваім 63-м нумарам, але ж, здаецца, трэба было падаць у гэтым эпізодзе, калі цягнуў яго за цішотку супернік. Але ж Рахімаў спрабаваў сам згуляць і не атрымалася ў яго гэтага зрабіць. Але ж зазначым, што вельмі падобныя нават знешне Содзікаў і Рахімаў. Нібыта два браты ў нас гуляюць у атацы, нягледзячы на розныя краіны, на розныя шляхі паходжання у Смаргонь. Але ж гэтыя футбалісты склалі пару у атацы. Лехцін прастрэл імкнуўся зараз зрабіць ад лініі варот. Ну што ж, перашкодзіў яму там Ілля Богданович. В прынцыпе, шмат мы казалі, колькі плёну Ілля прынёс у абароне сваёй камандзе ў першым тайме. Ну і зараз яшчэ адзін такі момант, яшчэ адзін стандарт. Калі я не памыляюся, гэта ўжо чацвёрты вуглавы будзе для мазырскай каманды. Ну што ж, трэба, канешне, штосьці выціскаць больш сур'ёзныя з гэтых стандартаў. Пад начальным Івана Біёнчыка Полас робіць падачу. Першым на мячы там Крысціяна апынаецца, а вось падбору у ліўкаўца не атрымаўся. Кухарчык направа на Лукашова. Вяртаецца мяч да Антона, той у штрафную непаразуменне ад Антона Лукашова і Іллі Кухарчыка, і трэба дапамога Алішэру Рахімову. Я не зразумеў, у якім там моманце і што там з ім увогуле здарылася. Пачакаю паўтора ад калег, магчыма, яны злавілі гэты эпізод на свае камеры. Ну а з сыходам Алішэра Рахімова з поля, магчыма, нашу трансляцыю пакіне ўся таджыкістанская дыяспара, якая сочыць за матчам. Вось зараз глядзім мы за паўторам эпізода, і проста аступіўся Алішэр Рахімаў. Ніякага сутыкнення не было, але ж і такое мы ў футболе бачылі, што футбаліст мог бегчы неяк не вельмі дакладна наступіць на газон і атрымаць сур'ёзнае пашкоджанне, але спадзяемся, што з Рахімовым усё будзе добра. Прабежымся мы па запасе. Смаргоні хуценька. Муса Діало, нумар 4, Сіку Думбія 6, Владислав Чабатар 9, Алексей Дайнека 13, Артем Станкевич 23 і Мар'юс Кафі Бінін, нумар 26. Ну, в прынцыпе, ўсе футбалісты могуць у нас выйсці ў групу атакі. Бачым мы, што Муса Діало у нас вяртаецца з зоны размінкі вельмі хутка, і, магчыма, ён, калі спатрэбіцца, памяняе Рахімова, выводзіць яго па-за межы поля. Працаўнікі Смаргоні, месны штаб, і патрэбна ў нас все ж таки першая замена. Алішэр Рахімаў не дагуляў літаральна 3 хвіліны да пачатку, да сканчэння першага тайму, да пачатка перапынку, і пожадаем, конечно ж, мы гэтаму футболисту
добрага здароўя і хутчэйшага вяртання на газон. Ну, звяртаў ты ўвагу, што рыхтаваўся уступіць у гульню Муса Діяло. Можа быць, проста гэтая замена, выхад гэтага афрыканскага футбаліста больш раней адбудзецца з-за гэтага пашкоджання Рахімова. З мячом Антон Лукашоў гуляе ён назад на Максіма Плотнікова. Ну і з твайго дазволу, канешне, пра запасных Славі я зараз распавяду. Денис Шелихов, гэта голкіпер, Владислав Давыдов, Михаил Сачковский, Юлий Кузнецов, Сергей Сазончик, Лама Бамба, Павел Чкіда і Миколай Рабых. Вось на каго можа разлічваць у перапынку, ну і па хадзе нашага матча Іван Біёнчык. Прычым, гледзячы на гульню Славі, нават не зразумела, ці патрэбна кагосьці Івану Біёнчыку мяняць. І вось з'яўляецца у нас Муса Діяло на броўцы, 4-й нумар. Бачым мы на яго цішоцы і будзе мяняць ён дакладна Алішэра Рахімова і вяртаць у гульню становішча 11-11, бо пакуль што Славія дзейнічае у большасці. Атрымліваецца у нас такі вось хакейны варыянт, але ж не 5-4, а 11-10. Кухарчык. Перавод робіць на Мікіту Мельнікова. Мяч пад левай ногой. Ну, біць ён не пажадаў. Згуляў каротка на Бацішева. Тут ужо Полаз у нас. Бацішча. Удар па воротах, канешне, не хапае. Перавод налево. Там Лукашоў. І да мяча Антон все ж таки не дацягваецца. Ну і вось замена Діяло замест Алішэра Рахімова. Да, можа быць, гэта якраз такі у моманце пасля падачы вуглавога штосьці там атрымалася. Можа, сапраўды аступіўся. Ну, шкада, канешне, губляе, да, футбаліста, ось, у якога, в прынцыпе, не так шмат і атрымлівалася, але нешта ўсё ж такі ён паспеў стварыць за праведзеныя 44 хвіліны на полі. Але адразу мы бачым, што гульня з Маргоні з выхадам Муса Діяло будзе змяняцца. Адразу першым жа крананнем Діяло чапляецца за мяч галавой і пераводзіць яго ў бок Саіду Мархона Содзікава. А тым часам Славія валодае мячом, гэта Джигера. Цягне ён яго наперад, адпраўляе ў штрафную, падбор за Смаргоню. Далей Славія зноў жа вяртае сабе мяч. Яшчэ адна спроба падаць, удар па варотах, але гэта са становішча па-за гульнёй у нас ужо атрымлівалася. І яшчэ і дабіванне пасля свістку зрабіў футбаліст мазырскай каманды. Расчараваны проста быў Ілля Кухарчык з-за таго, што ў створ варот не трапіў. Ну, можа быць, з-за таго, не толькі з-за таго, што ў створ не трапіў, што ў становішча па-за гульнёй апынуўся. Давай, у прынцыпе, адзначым гэтую падачу ад Антона Лукашова. Ўсё ж такі мяняюцца яны флангамі. І, можа быць, гэта такая спроба заблытаць саперніка. Можна у Івана Біёнчыка і запытацца на гэта конт, чаму б не. Одну хвіліну мінімум каманды перагуляюць. Ну, а мы будзем за гэтай хвілінай сачыць вельмі уважліва. Пайшла яна ўжо на стадыёне юнацтва і Максім Плотнікаў адпраўляе мяч наперад. Гэта аут на карысць Смаргоні. І будзем глядзець, як сваёй хвілінай будуць карыстацца гаспадары. Ці будуць яны забіваць час, ці спрабаваць штосьці стварыць у атацы. Дарэчы, заўважыў я пры замене, што пайшоў распранальную Уладзіслаў Чабатар. Магчыма, ён на пачатку другога тайма з'явіцца на поле, пайшоў рыхтавацца. Джигера, дыяганаль на Лукашова. Но там уважлівым, канешне, быў Владзімір Танкевіч. Выдатна ён згуляў галавой. Аут для Славіі. Бацішчаў мяч прымае, у цэнтр пераводзіць Ліхцін. Ну і тут лічаныя імгненні у нас да заканчэння першай паловы. Трэба, канешне, Славіі спяшацца і удар па варотах нанесці. Ўсё ж такі лагічна гэтую атаку зрабіць. Ну, не ўдаецца. Што ж, у нас 0-0 па выніках першых 45 хвілін у стартавым матчы 9-го тура БТР вышэйшай лігі. Смаргонь, Славія, Мазыр. Адпраўляемся мы адпачываць разам з камандамі. Ну, можа быць, яшчэ, Іван, ёсць табе што сказаць. Не самы багаты на эпізоды першы тайм, але першы тайм, які пакідае для нас вялікую колькасць пытанняў, пакідае інтрыгу, і таму вернемся мы прыкладна праз 15 хвілін, каб сачыць за цікавым працягам гэтага футбольнага матча. Победители двух последних розыгрышей кубков встретятся дома у действующего обладателя трофея Неман Торпедо Белас в решающем матче за БТР Кубок Беларуси 24 мая 19:00. ГОК ЦОР Гродно.
Мы вяртаемся ў Смаргондзе, ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2, супрацьстаяння мясцовай Смаргоні і мазырскай Славі. 0-0 да перапынку, лічбы у нас не змяніліся, і таму будзем мы назіраць за матчам сапраўды з чыстага ліста. Адзіная змена, якая адбылася ў нас калі глядзець па першых хвілінах і па 45-й хвіліне, гэта выхад Муса Діало на футбольнае поле. Алішер Рахімаў літаральна 3 хвілінкі не здолеў дагуляць з-за пашкоджання. Іван Міцкевіч, Андрэй Ільень, якім каментатары АБФФ працягваюць сачыць з вамі за гэтым матчам. Смаргонцы ўжо на поле. Яны, у прынцыпе, упэўненыя ў сваіх сілах, на сваёй тэрыторыі ўсё ж такі сёння гуляюць. Ну вось толькі зараз з-пад трыбуннага памяшкання з'яўляюцца мазырскія хлопцы. Ну, канешне ж, з улікам таго, што апошнія 2 матчы ў чэмпіянаце яны прайгралі брэсцкаму Дынама і, адпаведна, МЛ Віцебск. Сёння ім трэба, канешне, сваіх заўзятараў парадаваць перамогай. Складаны матч, пра гэта ўжо нам сказалі. Вось гэтыя першыя 45 хвілін, у прынцыпе, мы і момантаў асабліва не бачылі, акрамя, можа быць, таго самага незалічнага гола Церэнція Луцэвіча, так, Іван, на пачатку? Так, прычым, што цікава, з распранальнай Славі спачатку выйшаў адзінокі Александр Джигера, і падавалася, што нешта там адбылося, ну, зусім акутаная таямніцай, што каманда доўга не выходзіла. Астатняя, і ўсё ж такі тыя ж 11 у Славе, якія пачыналі гульню, будуць працягваць. У Смаргоні мы ўжо казалі, што Алішер Рахімаў пайшоў адпачываць, пайшоў лячыць сваё пашкоджанне, а замест яго з'явіўся Муса Діало. Давай, напэўна, ўсё ж такі склады агучым, так, перад пачаткам другога тайма. Славія Мазыры, галкіпер Максим Плотнікаў, Ілля Кухарчык, Александр Бацішаў, Алексей Іванов, Владислав Полаз, Мікіта Мельнікаў, Антон Лукашоў, Віталій Ліхцін, Андрэй Салавей, Церэнцій Луцэвіч, Александр Джигера, Іван Піёнчык, галоўны трэнер. Ведаеш, калі б футбалісты Смаргоні, якія знаходзяцца ў атацы, бегалі так хутка, як ты агучваў склад Славі, то у нас бы ўжо 3-0 было на карысць гаспадароў, яны проста збягалі. Ну ці мала што, можа быць, вось на пачатку другога тайма мы зараз прагледзім нешта цікавае, нешта тое, што варта нашай увагі. Ну, што тычыцца Смаргоні, Алексей Калтыгін, галкіпер, Махамед Ламін Бамба яму дапамагаць, Крысцян Памізок Ралін, Муса, не буду я чытаць ужо поўнае яго імя, Діало, Алексей Фірсаў, Андрей Леўкавец, Владимир Маслоўскі, Саіду Мархон Содзікаў, Владимир Танкевич, Артур Цішко і Ілля Богданович. А ўзначальвае каманду гаспадароў, выконваючы абавязкі галоўнага трэнера, Сергей Дарахович. Што тычыцца судзейскай брыгады, яна сёння у нас узначальваецца Вікторам Шымусікам, лепшым арбітрам Беларусі 2024 года, які прапусціў 2 апошніх туры. Ён праслаўляе нас горад Асіповічы. Яго асістэнты Александр Бантеев, Бабруйск, Алексей Вайцішонак, Асіповічы. 4-й арбітр Вольга Блоцкая, горад Маладзечна. Інспектор Олег Коуп, Брэст і дэлегат АБФФ Дзяніс Шамшуроў, горад Мінск. Джигера на Іллю Кухарчыка. Няма пакуль варыянтаў. Адгуляўся Ілля з Ліхціным. Мяч даходзіць у рэшце рэшт да Бацішава. Ну, быццам бы так выціскае зараз Смаргонь саперніка ў цэнтр поля. Паднімаецца лінія абароны. Хочацца мне яшчэ сказаць пра футбалістаў, якія недаступныя для трэнерскіх штабоў. Гэта Секу Думбія і Максім Яблонскі. У Смаргоні яны травмаваныя, ну а Славе не можа дапамагаць, на вялікі жаль, Маркін. Прычым, што тычыцца Секу Думбія, знаходзіцца ён у заяўцы, але ж не згуляе сёння. Нечым падобная сітуацыя была ў Максіма Яблонскага. У заяўцы ён не знаходзіўся на матч з Нёманам, але ў Гродна з камандай прыехаў, паглядзеў на гульню і паехаў дадому. Але ж гэта лёгка тлумачыцца тым, што ўсё ж такі Максім Яблонскі кроў ад крыві з'яўляецца выхаванцам гродзенскага Нёмана і ураджэнцам гэтага горада, таму проста домой прыехаў. І яшчэ і на футбол схадзіў, прычым за гэта не заплаціў. Ну, мне падаецца, што Максім Яблонскі смаргонец. Все ж такі ён нарадзіўся тут, у Смаргоні. Ну, в прынцыпе, выступаючы за Нёман, да, столькі гадоў, ён ужо там проста ў дошку свой, правда? Атрымаў ужо, магчыма, і свой дом, там ужо і набыў нерухомасць, і
таму было дзе ў Гродні застацца Максіму Яблонскаму. Таму можам мы пра яго сказаць, што ён ураджэнец двух гарадоў, і Гродна, і Смаргоні. Хапае у нас такіх гісторый, што футбаліст, які пачынае кар'еру ў адным месцы, пераходзіць у іншы клуб, там гуляе, напрыклад, 20 год, і ўжо ніхто і не памятае, што ён нарадзіўся недзе ў іншым горадзе. Штрафны удар для Славі. Антон Лукашоў выканае яго. Ну і зноў нізкавата, як у першым тайме. Ён падае, барацьба ў штрафной пляцоўцы, там парушэнні правіл у атацы. Пра траўмаваных я сказаў. Ну і яшчэ трэба абмоўку зрабіць, што Мікалай Іваноў не здольны гуляць. Ён быў выдалены ў канцы гульні з МЛ Віцебск. Ну а мы тым часам будзем сачыць за тым, як Алексей Калтыгін будзе выконваць стандарт. І паглядзім мы за тым, як галкіпер будзе пачынаць гульню. Вось калі ў нас все так будзе развівацца да апошняй хвілін без галоў, мажліва, зноў-такі той самы Артём Станкевіч, які спрычыніўся вельмі сур'ёзна да перамогі першай у гэтым чэмпіянаце Смаргоні у мінулым туры над Нёмана. Можа, ён зноў-такі выйдзе, зноў прынясе 3 заліковыя балы Смаргоні. Чаму б не? Але тут трэба сказаць, што Алексей Дайнека ёсць у Сергея Дараховича ў гэтым матчы. Гэты малады хлопец сур'ёзна сябе праявіў у апошнім сезоне ў складзе Нёмана, нават забіваў у вароты Віцебска, але ж не патрапіў канчаткова у асноўны склад. Усё ж такі барацьба за месца ў вышэйшым дывізіёне і барацьба за чэмпіёнства — гэта зусім розныя рэчы, і пакуль Алексей Дайнека набіраецца футбольнага вопыту, футбольнага досведу тут у Смаргоні. Пацішчаў назад на Джигеру. Ну і Александр вяртае мяч сваім цэнтральным абаронцам. Вектар атакі Мазыра змяняецца. На левым фланзе ўжо Антон Лукашоў супраць яго сапернік. Лукашоў ўсё ж такі падачу робіць там на вышыні. Крысціян Інцаен, падбор за Джигерам, працягвае пазіцыйна наступаць Славе. Павінна яна, канешне, гэта рабіць. Віталь Ліхцін, прастрэл, і там падае ў штрафной пляцоўцы Цярэнці Луцевіч. Ніякага парушэння. Ну, бачым мы сапраўдная аблога зараз ад Славі варотам Алексея Калтыгіна. Але ж, ведаеш, пра падзенне Луцевіча у штрафной мы можам сказаць толькі тое, што Віктар Шымусік надае футбалістам велізарны парог барацьбы. Узгадваем мы, канешне ж, матч Дынама і Батэ, калі Фарду Ібрагіму дазволена было нават у галаву ногой суперніку гуляць. Ці то быў там, было там крананне па інерцыі, ці то было ўсё ж такі сутыкненне, але ж гэта факт не адмяняе, што тады Віктар Шымусік сур'ёзна памыліўся, але ж гэта можна патлумачыць і такім вось англійскай манерай рэферы. Ну, а у нас тым часам стандарт для Славі, стандарт вельмі перспектыўны, падача у штрафную і ледзь не залятае мяч, дарэчы, у вароты. Вось такая падача ператварылася ва ўдар, да, і гэта, праўда, ніяк не збянтэжыла Алексея Калтыгіна. Я ўсё ж такі прапаную Віктара Шымусіка, які толькі што прамільгнуў на нашых экранах, асабліва не ўшчуваць. Вось за тыя памылкі, гэта ўжо гісторыя, няхай сабе працуе і спакойна. Мы тут будзем казаць пра іншае, што арбітр футбалістам дае барацьбу весці да апошняга. Нават да крыві, нават да бойкі. Але Віктар Шымусік за футбол, ён не за свісткі, ён за тое, каб гульня працягвалася, як калісьці пела група Queen, show must go on. Ну а тым часам Алексей Станкевіч, Артём Станкевіч у нас выходзіць. 23 нумар на яго цішоцы. Усё хацелася яго Алексеем назваць і зрабіць з Алексея Дайнекі і Артёма Станкевіча аднаго футбаліста. Такога вось, калі памятаеце вы добра дзіцячыя серыялы 90-х, магутныя рэйнджеры, яны ўтваралі Мегазорда. І хацеў я са Станкевіча і Дайнекі такога падвойнага футбаліста зрабіць. Тым часам Станкевіч мяняе Саід Умархона Содзікава. Не ўсё атрымалася ва узбекскага футбаліста ў сённяшнім матчы. І, да, Сергей Дарахович, ён такое пачуццё з непаразуменнем звяртаецца, чаму менавіта мяне. Ты гаварыў пра тое, што ўжо ў другім тайме, вось калі забіваўся гэты пераможны мяч, мядзведзямі ў вароты Нёмана былі на футбольным полі Станкевіч і Дзело. І зараз яны на полі. Я ні на што не намякаю. Цікава будзе паглядзець за ўзаемадзеяннямі гэтай пары. Тут, у прынцыпе, Дзело можа згуляць на другім паверсе, Станкевіч можа збегчы. І вось зараз
бачылі мы прыклад гэтага ўзаемадзеяння, хаця Артём нізкавата па пазіцыі знаходзіўся, не паспеўшы да мяча. Кухарчык на газоне апынуўся, мяч адскоквае да Бацішева, і ён вось так направа туды, на Салаўя. Супраць яго Крысціян Цыен, Салавей крышачку назад, Кухарчык, чакаем мы падачу, Кухарчык гуляе ўсё ж такі назад на Джигеру. Ну, так шчыльна, зноў-такі сустракаюцца мядзведзі сапернікаў, і ўрэшце рэшт тут вся у нас справа дайшла да спынення гульні. Што там адбылося з Цярэнцем Луцевічам? Цікава. Ілля Богданович там не разумее, што адбываецца, і будзем глядзець мы за эпізодам. Сергей Дарахович на наших экранах. І такое пачуццё, нібыта пенальці прызначае арбітр. Много футболістаў каля яго. Чырвоная картка. У нас такое пачуццё Іллю Богдановичу ж. І будзем глядзець далей. Леўкавец ходзіць за Віктором Шымусікам. Шымусік спрабуе яго адагнаць, і так мяч стаіць на 11-метровай адзнацы. Вось гэты самы эпізод, але тут Танкевич вінаваты, адмахнуўся локцем у суперніка, і гэта небяспечная гульня. Владимир Танкевич у нас атрымлівае чырвоную картку. Просто Ілля Богданович там каля свайго партнёра заўсёды хадзіў, і здавалася, што яму за нейкія эмоцыі гэтае папярэджанне было выпісана. Навошта гэта зрабіў Владимир Танкевич, я не разумею. Гэта ніяк не вытлумачыць. Ну, такой сітуацыі рабіць ось такую справу і рабіць, каб твоя каманда засталася ў 10. Ось так яе прымушаць гуляць. Гэта, канешне, ну, дзіва нейкае дзіўнае. І яшчэ і пенальці ў вароты Алексея Калтыгіна. Усяго толькі 54-я хвіліна, і ось так у меншасці. Ну, па шчырасці можам мы казаць, што весь тайм другі згуляе Смаргонь. Ну, здавалася, што Владимир Танкевич думаў, што не пабачыць Віктор Шымусік гэтага эпізода, хаця перад сезонам дэпартамент судзейства менавіта на такія рэчы рабіў акцэнт у сваёй прэзентацыі для клубаў, для арбітраў, і разбіраліся вось падобныя рэчы. Таму Владимир Танкевич у нас быў заўважаны Віктором Шымусікам, і выхаванец гродзенскага Нёмана, які апошні сезон правёў у лідзе, выдалены у нас з поля на 54-й хвіліне. Ну, а мы сочым за пенальці, які будзе выконваць Ілля Кухарчык. Супраць яго Алексей Калтыгін, і будзем глядзець. Разбег Кухарчыка, ну і Калтыгін робіць сейф, аднак Кухарчык паспявае на дабіванне. Такім чынам у нас на 56-й хвіліне госці выходзяць наперад. Ну, ось першы удар не ўдаўся Іллю Кухарчыку. Калтыгін зрабіў сейф, аднак, канешне, ўжо ніяк сваю каманду выратаваць не мог. Мог стаць героем Алексей Калтыгін. І, у прынцыпе, калі б гэты пенальці пацягнуў, адбіўшы мяч крыху ў бок, то, ну, павінен бы быў нешта Владимир Танкевич. Аднак все ж таки Славія наперадзе. Давай, напэўна, яшчэ раз паглядзім вось гэты момант, які прывёў да выдалення. Ну, прайшоўся локцем все ж таки, да, туды крышачку ніжэй грудзей Цярэнця Луцевіча. З-пад увагі судзейскай брыгады гэта не выйшла, і пенальці быў все ж таки прызначаны. Ось і паўтор. Да, ну, в прынцыпе, на такой вышыні прабіў Ілля Кухарчык зручнай для галкіпера. Па ўдары быццам бы ось так дзейнічаў галкіпер Смаргоні, аднак, конечно, дабіванне ўжо без шансу, што называецца. Ну і насамрэч Алексей Калтыгін у нашым міноры лічыцца галкіперам-экспертам па пенальці, што ў Крумкачах, якіх Калтыгін, дарэчы, часцяком цягнуў пенальці, што ў Валне, прыводзілі сейвы галкіпера да вось таго, што супернікі не забівалі з пенальці. Ну, у нас у Мазыран усё ж таки атрымалася забіць з дабівання, але ж усё ж таки атрымалася. Прычым вось пакуль разважаў ты пра гэты пенальці, адбылася цікавостка на футбольным полі. Ілля Богданович збегаў да трэнерскага штаба, узяў нейкую паперачку ад Сергея Дараховича і занёс яе Крысціяну Раліну Памезоку. Ралін гэтую паперачку вывучыў, і зараз Смаргонь перабудоўваецца ў гульню на 2
центральных оборонцев. Такое пачуццё, хтосьці з тройкі цэнтральных будзе дзейнічаць на краі Танкевіча. Прыхапіў зараз Віталій Ліхцін Андрэя Люкаўца, і за гэта Віктор Шымусік за зрыў перспектыўнай атакі. Так будзе напісана ў пратаколе. Вось папярэдзіў жоўтай карткай Віталя Ліхціна. Ты сказаў пра эксперта па пенальці Калтыгіна ў першай лізе. Хочацца дадаць адразу, што такі ж галкіпер быў у мінулым сезоне ў Смаргоне Іван Навічкоў. Таксама ён просто бліскуча спраўляецца з гэтымі ударамі з 11-метровай пазнакі. Хаця вось эксперты, которые кажуць, што в прынцыпе не так і шмат, в прынцыпе больш вось іншых якасцей файных, класных у Івана Навічкова. Ну, мы тут, конечно, не эксперты, да, у гэтай навуцы галкіпераў, так што, напэўна, просто можна гэта агучыць і ўсё, ацэньваць нам, напэўна, не выпадае. Але ведаеш, з бліжэйшымі рэформамі Лігі чэмпіёнаў, у прынцыпе, Еўракубка, якія абгрунтоўваюць у УЕФА, Іван Навічкоў ці Алексей Калтыгін вельмі спатрэбяцца нашым топ-клубам, бо кажуць пра магчымае скасаванне дададзенага часу ў Еўракубках і пераход адразу да серыі пенальці. Таму галкіперы, якія ўмеюць гуляць у гэтых самых серыях, вельмі хутка спатрэбяцца і таму ж мінскаму Дынамо, магчыма, і жодзінскаму Тарпеда Беласу Нёману, і ўсім тым, хто на Еўракубкі прэтэндуе. Зараз, пэўна, любы свісток трыбуны стадыёна юнацтва, свісток не на карысць сваіх улюбёнцаў, будуць вось так агучваць, да, незадаволенасцю. Яшчэ адзін фол. Ну, цяпер ужо павінны, канешне, ухваляць такое рашэнне Віктара Шымусіка. Мельнікаў папярэджаны. Ну, а на што тут можна яшчэ разлічваць? На чырвоную картку таксама да Мельнікава, да, за гэты фол. Ну, мне так не падаецца. Все ж таки, вось паўтор моманту. Ну, сапраўды Мельнікаў сваліў, аднак, ну, гэта не чырвоная картка, дакладна. Але ж футбалісты, трэнерскі штаб Смаргоні апелююць да таго, што кроў з'явілася на твары Артура Цішко, і патрэбная чырвоная картка за гэтае парушэнне правілаў для футбаліста Славіі. Але ж і жоўтая картка можа ў нас многае вырашыць у матчы. Памятаем мы гульню ў Гродна, калі доўга на жоўтай картцы вісеў Іван Садаўнічы, і напрыканцы матчу ўсё ж такі чырвоны свет перад сабой пабачыў. Но у нас тым часам стандарт, барацьба за мяч, Фірсаў яе выйграе, скідае на партнёра. Ёсць перадача на Люкаўца. Люкавец у нас, дарэчы, змясціўся на пазіцыю абаронцы ў гэтым эпізодзе. І Калтыгін моцна выносіць, прычым моцна і дакладна. Будзем мы парафразаваць Владзіміра Навіцкага. Маслоўскі прапануе сябе Цішко, а Маслоўскі вырашыў прабіць. Ну, зараз ужо вось гэтага невялічкага дажджу не маю. Я так разумею, што газон крыху пазбавіўся гэтай вільгаці, і сышла яна. Ну і цяпер ужо мяч не так хутка ідзе. В прынцыпе, ўсё ж такі Маслоўскі прабіў, хаця Цішко там сябе прапаноўваў і мог зрабіць гэтую дыяганаль. Владзімір, ну, хочацца сказаць, вось вярнуцца да таго, да той цыдулкі, да, якую перадаў там адзін з футбалістаў Смаргоні Сергею Дараховічу. Інсаен, так? Ты казаў, што гэта быў. Ну і сапраўды перабудоўваецца каманда на два цэнтральныя абаронцы. Давай крыху пазней пра гэта. Перадача Кухарчыка на полазы не праходзіць. У апорнай зоне такім чынам апынаецца у нас Ілля Богданович, ось якога мы хвалілі на працягу першага тайма і не аднойчы. А прычым, глядзі, хто перахапляў мяч. Зараз у абароне ў Смаргоне адпрацоўвае Муса Діало, які апошнім матчам і ў атацы ствараў эпізоды. Ну, свежы, да, моцы яго хапае вяртацца назад, у тым ліку, канешне, дапамагаць сваім абаронцам. Яшчэ адзін фол. Алексей Калтыгін рыхтуецца мяч у гульню увесці. 63-я хвіліна у нас з вамі распачалася. Трэба, канешне, гаспадарам адказваць, як гэта зрабіць, да яшчэ ў меншасці. Гэта, канешне, такое цікавае пытанне, на якое Сергей Дарахович, можа быць, мае пэўныя думкі, як вось адказаць. Бачу мы, што зараз вось ён Алексею Дайнеку апошнія ўказанні робіць перад заменай. Ну, так гаварыў, што Алексей можа на газоне з'явіцца.
Рыхтуюцца у нас замены і ў складзе мазырскай славе. Хтосьці там пераапранаецца на лаўцы запасных, паспеў пабачыць галаву аднаго з футбалістаў. Ну а бачым мы, што Секу Думбія з лазарэта выходзіць у нас жывы і здаровы і з'явіцца на футбольным полі, магчыма, фарсіруе Сергей Дарахович, яго аднаўлення, і будзем мы глядзець за яго дзеяннямі на футбольным полі. Ўсё ж такі не самая вялікая лаўка у смаргонскай каманды, і кожны футбаліст, які ў ёй знаходзіцца, які знаходзіцца ў заяўцы, патрэбны галоўнаму трэнеру. Кожны на рахунку, так і хочацца сказаць. Так, баявая адзінка Секу Думбія. Сапраўды, зараз вось з Дайнекам у бліжэйшай паўзе на полі з'явіцца. Пакуль бачым мы кантроль мяча футбалістамі Славі на сваёй палове. Ім сапраўды няма куды спяшацца. Ну і не спяшаецца Іван Біёнчык праводзіць замены. Пакуль што вось тая стартавая адзінаццатка у нас на футбольным полі па-ранейшаму. Хаця зазначым мы, што хтосьці пераапранаўся у мазырскай каманды на лаўцы запасных, але ж гэтага самага футбаліста, які рыхтаваўся у нас выйсці на поле, усё ж такі прытрымалі. Тут магчымы у нас розныя варыянты зусім. Можа з'явіцца і Юлій Кузнецова свяжыць цэнтр поля, і той жа Міхась Сачкоўскі з гэтай жа мэтай. Тым часам разганяецца у нас атака правым краем. Кухарчык аддае перадачу на Антона Лукашова. Батішчаў. Зноў жа на Лукашова гуляе. Вельмі актыўна Антона ўключаюць у гэтае атакуючае дзеянне футбалісты у белых цішотках. Полас, Джигера. Зноў жа перадача на Батішчава. Мельнікаў, ляціць на яго Станкевіч. Але пакуль толькі збівае свайго апанента, прычым робіць гэта па правілах. Батішчаў. Мяч прымаю ў цэнтры поля. Зноў на чужую палову праходзіць мазырская каманда. Зноў Лукашоў. Вось зараз больш у справе правы фланг. Ну, меншасць Смаргонь. Падборы, бачым, мы ўжо застаюцца часцей за мазыранамі, а гэта спроба прабіць Антона Лукашова, і што у папярэчную ён трапляе. Вось зноў такі, як і ў мінулым выпадку, падача са штрафнога, яна ператварылася ва ўдар па варотах. Мы памятаем, Калатыгін там справу уступіў. Зараз у папярэчную б'е ўжо Антон Лукашоў. Вось тыя самыя замены, якія мы з вамі анансавалі. Махамед Ламін Бамба ідзе адпачываць у мазырскай, у смаргонскай каманды. Таксама і Владзімир Маслоўскі. Іх мяняюць Секу Думбія, івуарыйскі легіянер, і наш беларускі хлопец Алексей Дайнека. І вельмі цікава будзе паглядзець за парай у атацы Дайнека Станкевіч. Першы 2006 года нараджэння, другі 2005, і таму у нас асалода для трэнераў моладзевай зборнай. Прабіваць Арэнці Луцэвіч, але цягне гэты удар Алексей Калтыгін, і прычым у адрозненне з момантам з пенальці бярэ мяч намёртва. Там, дарэчы, рыкашэт ўсё ж такі перашкодзіў прабіць Арэнцію больш акцэнтавана, і гэта спрасціла жыццё Алексею Калтыгіну. Зараз мы, вось, калі будзе паўтор, у гэтым упэўнимся. Давай яшчэ раз паглядзім. Да, гэта удар у папярэчную Антона Лукашова. Да, мог ён зараз Алексея Калтыгіна абхітрыць. Яшчэ адзін вастрыня моманту, вось, якога нас усіх з вамі, конечно, уразил, но это той самый удар з рикошетом Арэнція Луцэвіча. Ну, Славія сапраўды пасля выдалення Владзіміра Танкевіча больш, напэўна, упэўнена сябе адчувае. Яшчэ адзін пас, яшчэ адзін крос у штрафную. Да мяча дабіраецца Джигера, аднак сустракаецца з ім няўдала. Прычым, ведаючы, дзе жыве каманда паміж матчамі, што тычыцца Смаргоні, што жывуць яны у дзіцячым садку, і што заўтра ўсё ж такі у нас субота, то Владзіміру Танкевіча можна адправіць на такі вось пазапланавы суботнік.
для того, каб ён адпрацаваў сваё выдаленне. Павел Чекіда у нас з'явіцца на футбольным полі. І вельмі цікава, ці не пяройдзе яму капітанская павязка пры выхадзе. Будзе мяняць Чекіда Антона Лукашова. Все ж таки вырашыў Іван Біёнчык асвяжыць гульню на краях. Плюс Чекіда вельмі добра карыстаецца стандартнымі становішчамі і, у прынцыпе, можа нейкі хітрык і выканаць на полі, нібыта вось Лукашоў, які прабіў папярэчыну. Ну, а што тычыцца Антона, добрая гульня 22-го нумара. І, у прынцыпе, я нават не ўспомню эпізода, калі Лукашоў на полі памыліўся. Ну, яшчэ толькі што прабіў папярэчыну, яго кросы былі небяспечныя, толькі вось, напэўна, штрафныя не так удала ён выконваў. Мяч часцяком ішоў нізка, выдатна гуляе адразу ж вось футбаліст, які выйшаў на замену, Павел Чекіда, і на ім фол робіць гулец Маргоні, за што караецца папярэджаннем. Гэта у нас Станкевич. Да, Артём Станкевич, сапраўды. Яшчэ адзін футбаліст, які, дарэчы, выйшаў на замену. Прычым Алексей Дайнек апеляваў да Віктара Шымусіка, што патрапіў мяч там у руку камусьці з мазырскіх футбалістаў, але ж не пабачыў гэтага эпізоду ці крыміналу ў гэтым эпізодзе арбітр. Ну а Артём Станкевич першую жоўтую картку у нашым сезоне зарабляе. Паспеў ён забіць першы гол у апошнім туры. У гэтым туры ён адзначыўся першай жоўтай карткай. Таму у нас у Станкевіча ўсё адбываецца ў першы раз у гэтым годзе. Пісьменна згуляў, у прынцыпе, Артём у гэтай сітуацыі. Магла контратака атрымацца у Славі, так што тактычны такі фол, ведаў, на што ідзе. Артём правілы парушыў, ну і няхай сабе жоўты свет перад сабой пабачыў. Ёсць, канешне, за што чапляцца і за што яшчэ змагацца. Не ўсё, я думаю, страчана ў гэтым матчы для падначаленых Сергея Дараховича. Богданович кідае мяч вельмі недакладна. Ну і адразу Славія імкнецца перайсці вось у другую траціну поля. Ну а што, тут у нас тут парушаюць правілы ў чарговы раз Мядзведзі, а менавіта Крысціян Ніцыен завальвае. Ён футбаліст, якога добра ведае. Гэта Цярэнцій Луцэвіч. Вось яшчэ адзін раз нам па паўторы. Паўтор даюць. Па назе, да, атрымаў. Зараз прайшоўся яму Крысціян Ніцыен. Джигера гуляе назад на Мельнікова. Сплывае, сыходзіць час для Смаргоні. Аднак ён яшчэ ёсць. Зараз 70-й ідзе хвіліна. Да, сапраўдны футбол хутка павінен пачацца. Ну, мы будзем глядзець, чым у першую чаргу будуць адказваць гаспадары. Але і за гасцямі мы вельмі пільна пасочым. Тым часам Плотнікаў гуляе на партнёра. Гэта Алексей Іваноў. І мазырскі Рамас гуляе у край. Далей Павел Чекіда аддае перадачу на зноў жа галкіпера. Зноў Чекіда. Добры, здавалася, перавод і не памыляецца яго партнёр. Ёсць выхад у атаку, закід у бок Полаза. Але ж там становішча па-за гульнёй было зафіксаванае такое пачуццё арбітрамі. І Іван Сергеевич Біёнчык там тлумачыць камусьці з футбалістаў лаўкі запасных, што трэба будзе рабіць. Таму робім мы выснову, што замена рыхтуецца ў складзе мазырскай Славі. Калтыгін моцна у цэнтр і верхавая барацьба. У ёй лепш сябе праяўляе Чекіда. Сустракаецца з мячом, але ненадоўга Ілля Кухарчык. Ну, в прынцыпе, ось той час, які ў нас застаецца да канца гульні, мазырская каманда можа спакойна, в прынцыпе, праводзіць, будзе надыктаваць умовы з улікам таго, што вось у яе на аднаго футбаліста больш на полі. Ну і яшчэ калі будуць замены накіраваныя на ўзмацненне атакуючага патэнцыялу, і ўвогуле будзе выдатна. Хаця зараз бачым мы, што абаронца намінальна, да, Давыдаў рыхтуецца выйсці на замену. Яшчэ адзін футбаліст з бабруйскім бэкграўндам з'явіцца на поле разам з Іллёй Богдановичам са Смаргоні. Што тычыцца Славі, тут і Ілля Кухарчык ёсць той жа. І гэта Владзіслаў Давыдаў, намінальны крайні абаронца. І таму, хутчэй за ўсё, можам мы сказаць пра тое, што Александр Джигера пойдзе адпачываць, вось так асвяжыць краі.
Іван Біёнчык. Ну а Сергей Дарахович нешта вельмі эмацыйна расказвае. Хутчэй за ўсё Леаніду Ковелю, які знаходзіцца на лаўцы запасных, але ведаеце, калі параўноўваць гульнявыя кар'еры, то тут Леонид Ковель павінен камусьці штосьці эмацыйна распавядаць. Но у нас удар па варотах, але ідзе мяч туды на баскетбольную пляцоўку. Магчыма, перамесцімся мы сачыць за іншым відам спорту. Ніхто там Віталя Ліхціна не сустракаў, ён так вырушыў наперад і прайшоў метров, напэўна, 15-20, бадай так, увайшоў у штрафную пляцоўку, прабіў моцна. Аднак недакладна, як казаў класік. Ну і вось зараз разам з Уладзіславам Давыдавым таксама Сергей Сазончык на футбольным полі з'явіцца вось у бліжэйшую паўзу. Ну а Сергей Сазончык гэта опцыя ўзмацнення цэнтру поля, яго атакуючага патэнцыялу, і можа быць Іван Біёнчык здыме з гульні Александра Батішчава, апорнага паўабаронцу. А у нас парушэнне правілаў, здавалася, было зафіксавана Вікторам Шымуцькім, але бачым мы, што забраў мяч у рукі Алексей Калтыгін. Усё ж таки пайшоў мяч па-за межы поля, удар ад варот. Замены у нас адбываюцца такія. Владзіслав Полас саступае месца Владзіславу Давыдаву, а Віталь Ліхцін ідзе адпачываць замест яго Сергей Сазончык. Застаецца у нас Батішаў на пазіцыі апорнага паўабаронцы. Вышэй будзе дзейнічаць Сазончык, ну а Владзіслав Давыдаў на пазіцыі вінгера. Хутчэй за ўсё у нас будзе гуляць разам з Александром Джигерам на краі. І тут ёсць такі варыянт, што памяняюцца Давыдаў і Джигера пазіцыямі, і Александр менавіта будзе гуляць вышэй. Пакуль ён на сваім месцы застаецца, давалі нам паўтор эпізода з удзелам Крысціяна Інцаена, Інцерэнція Луцевіча. Канешне, там ніякага парушэння правілаў нават намёку не было, так што разабраўся выдатна Віктар Шымусік у гэтай сітуацыі. Глядзім мы за атакай Славій Давыдаў. Першае крананне яго мяча, прастрэл, не дайшоў мяч да Салаўя, і ўрэшце Сазончык правілы парушыў. Трэба спяшацца зараз Мядзведзям. Але, ведаеш, з гэтым эпізодам паміж Луцевічам і Інцаенам усё проста сышлося. Тут і сутыкненне, тут і падае на газон футбаліст мазырскай Славіі. І дзякуючы замене гучыць свісток арбітра, і можна было б падумаць, што парушэнне правілаў прызначыў Віктар Шымусік, але добра ён разабраўся ў эпізодзе, даў свісток да замены, но вось глядзім мы за паўторам. Тут, магчыма, Луцевіч нават намаляваў гэтае падзенне, спрабуючы другі пенальці ў матчы зарабіць. Ну а Крысціян Інцаен усё добра зрабіў, ніяк суперніка не правакаваў. Дарэчы, што тычыцца Інцаена, нядаўна ён стаў папулярным далёка не ў футбольных колах, але зараз вось памыліўся і спрабуе весці барацьбу з Луцевічам. Луцевіч на Кухарчыка гуляе, Кухарчык бяжыць да мяча, дае перадачу на Чыкідучкі, да прабівае, але ж там Муса Діяло на шляху гэтага самага мяча. Джигера прытрымлівае мяч, падае ў штрафную, але ж ужо па-за межамі поля сустракаецца з ім партнёр. Скончыў думку, якую пачынаў нядаўна. Крысціян Інцаен стаў вядомы далёка не ў футбольных колах, а, скажам так, у светскай хроніцы, бо з'явілася на партале онлайнер велізарнае інтэрв'ю з яго жонкай, якая распавядала як мінімум пра тое, як сваю матулю знаёміла з хлопцам іншай расы. Усё ж такі мы тут не будзем ніякіх пытанняў разводзіць, проста распавядзем вам пра гэтую гісторыю, што не вельмі адразу добра прыняла матуля жонкі Крысціяна гэтага хлопца. Усё ж такі не такога, магчыма, хлопца для сваёй дачкі чакала яе матуля, але ж Крысціян Інцаен, па прызнаннях яго жонкі, добры муж, добры бацька іх дзяцей і добры хлопец, які добра гуляе ў футбол за Смаргонь. Таму ўсё добра, і Крысціян Інцаен стаў вядомы не толькі аматарам Смаргоні беларускага футбола, але і беларускім дзяўчатам, якія чытаюць светскую хроніку. Думбія на Іллю Богдановича. Няма яго варыянтаў, як развіваць атаку, таму зноў на Думбію і назад. Мяч ідзе да Крысціяна Інцаена, а то яшчэ назад на Алексея Калтыгіна. Канешне, вось такімі перадачамі ты не занепакоіш Максіма Плотнікава. В прынцыпе, лічныя разы галкіпер Славіі
уступаў гульню, увогуле апынаўся побач з мячом у другім тайме. Да, ўсё ж такі гэтае самае выдаленне Владзіміра Танкевіча на 54-й хвіліне, но зламала всю гульню Смаргоні, і ўся тая барацьба, якую футбалісты гэтай каманды правялі дагэтуль, яна, канешне, у нішто просто ператварылася. Да, я думаю, што наракаць будзе вось на гэты ўчынак Владзіміра Танкевіча. Сергей Дарахович, шмат было сказано слоў, і в тым ліку Ігорам Слесарчуком, і падхапілі яго гэтыя словы журналісты па хадзе мінулага сезону, што маленькі клуб Смаргонь, аднак намагаецца кіраўніцтва ось пазбавіцца ад гэтага шаблону. На сваёй тэрыторыі Смаргонь гуляе больш, напэўна, удала, ну, мажліва, яшчэ сёння ўдасца і сысці ад гэтага паражэння, якое зараз мы фіксуем вось у рэжыме лайф. До речі, цікава статистика, під твої слови, що апошнім сезоном Смаргонь у хатніх матчах набирала 60% пунктів з тих, що яна здоліла набрати, і ніводного разу у апошнім же сезоні Смаргонь не здоліла перемогти у гостях. Ось така цікавостка. Ну, а Ігор Слесарчук частяком казав, що гэта маленькі клуб, які ідзе праз расчэліну, у якій лятуць камяні, але ж з гэтых камянёў Смаргонь тут на сваёй зямлі збудавала сапраўдны замак, сапраўдны мур, і гэты замак ці мур бароніць. Сам Ігор Слесарчук, дарэчы, вось за гэтых расшэлінаў вылазнуўся, да, апынуўшыся ў Віцебску. Ну, в прынцыпе, як ужо і казаў Павел Пятрович, людскі дырэктар Смаргоні, калі супрацоўнікі яго клуба ідуць на павышэнне, то ён толькі усцешаны вось такімі фактамі. Ну і тут можам мы нават сказаць не толькі пра былога ўжо галоўнага трэнера, аднак і былога прэс-сакратара, да, Андрэя Маслоўскага, які, прывітанне, Андрэй, калі нас чуеш, ось цяпер працуе ўжо ў прэс-службе дзяржынскага Арсенала. Таму Смаргонь гэта такі вось трамплін для працягу кар'еры, для падвышэнняў, і можа быць хтосьці з футбалістаў, якія сёння ў чырвоных цішотках выйшлі на поле, як Цярэнці Луцевіч, як той же Віталь Ліхцін, апынуцца ў клубах, якія, ну, зусім іншыя задачы вырашаюць. Павел Чкіда. Мяч у яго руках. Далёка наперад. На Луцевіча. Ну а каму? Калі не на Грэнадзёра, ну там скідаў ён мяч на ход Андрэю Салую. Той не дайшоў. Адбіваюцца зараз смаргонцы. Хуценька мяч у гульню футбалісты Славі водзяць. І гэта удар па варотах все ж таки быў. А можа быць і на Владзіслава Полаза там вырашыў згуляць яго партнёр. Калі больш дакладны гэтая перадача атрымалася. Вось у Паўла Чекіды. Буйным планам ён зараз на вашых экранах. То, канешне, расчараванню проста не было б межаў смаргонскаму. 0-2 і тут ужо ўсё зразумела. Аднак пакуль Смаргонь у гульні. І прычым 0-2 пасля траплення ў вароты Цярэнця Луцевіча. Гэта падвойнае расчараванне, бо Цярэнці ці Вабгат Танчьен, як яго сапраўды завуць, усё ж такі ведаем мы добра гісторыю таго, што гэты хлопец змяняў імя. І было б сапраўднае расчараванне, калі герой апошняга сезона становіцца антыгероем асабістай сустрэчы тут на юнацтве. Ну і калі Ліхцін у нас уже пайшоў адпачываць, брава, Алексей Калтыгін сам памыліўся, сам выправіўся, і тут Мануэль Нойер недзе сядзіць у Германіі. Салавей, удар па варотах! 2-0, Славія робіць сваю перавагу больш упэўненай. Ну і па шчырасці падаецца мне, што гэта ўсё распачалося якраз такі з той самай памылкі галкіпера. Да, падалося адразу, што ён выправіўся, аднак мяч быў вернуты туды бліжэй да варот, у напрамку Кухарчыка, той скінуў на Андрэя Салуя, і той у адзіноце перад варотамі аказаўшыся, ну проста расстраляў гэтыя самыя вароты, без шансаў зноў-такі для Калтыгіна. Паспелі Калтыгіна пахваліць, можна цяпер і пакрытыкаваць. Ну а смаргонскія заўзятары, прычым, што я бачу, нават пры 0-2 не цягнуцца да выхаду, толькі лічаныя людзі сыходзяць па-за межы трыбун, ну а многія застаюцца, каб сачыць за футболам, падтрымліваць каманду да апошняга. І яшчэ две замены рыхтуе Іван Сергеевич Біёнчык. Гэта Лама Бамба, які з'явіцца у нас на поле, 17 нумар на яго цішотцы.
Да, нам паўтор паказваюць момант за голам. Адпрацаваў належным чынам там і Цярэнцій Луцевіч, і Кухарчык. Ну і, в прынцыпе, гэта была справа майстра, якую і выканаў належным чынам Андрэй Салавей. Ну вось Кухарчык у нас забіў сёння 4-ты свой гол у гэтым сезоне. Што датычыцца Салаўя, то гэта яго ўжо 6-ты гол. Ну, а у нас тым часам Смаргонь выконывала небяспечны стандарт, аут ледзь не з зоны вуглавога. І зараз Славія нагамі Іллі Кухарчыка спрабавала збегчы у контратаку, не атрымалася. Ну а што тычыцца эпізода з голам, то казалось, што ўсё пачалося з дзеянняў Халтыгіна, але ж, ведаеш, паглядзеўшы паўтор, хочацца не крытыкаваць галкіпера, а хочацца проста пахваліць Іллю Кухарчыка, які апынуўся дзе патрэбна, які ўсё, што патрэбна, зрабіў і просто стварыў эпізод для свайго партнёра. Тым часам вуглавы для Смаргоні бачым мы, што нават у 10 каманда Сергея Дараховіча нават пры 0-2 працягвае біцца. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Бамба і Мікалай Рабых з'явіцца у нас на полі. Падача у штрафную. Луцевіч выбівае. Подбор за кім тут пакуль што не зразумела. Цяпер зразумела, за мазырскімі футбалістамі. Кухарчык глядзіць па баках. І вось так налева на Владзіслава Давыдова. Што будзе рабіць расійскі паўабаронца ці абаронца? Робіць он падачу. Штосьці зноў-такі з пляжнага футбола. Павел Чекіда хоча свой медаль чэмпіянату свету. Такое пачуццё. Ну, а у нас Мікалай Рабых і Лама Бамба. Што, дарэчы, можам мы заўважыць, Рабых з'яўляецца выхаванцам Мазырскай футбольнай акадэміі. І гэта адзін, магчыма, з нямногіх выхаванцаў мазырскай школы, якія дайшлі ўсё ж такі да асноўнага складу апошнімі гадамі. Тут у нас ёсць Уладзіслаў Полас, ёсць, канешне ж, Павел Катляроў, ну а многія з тых хлопцаў, якія лічыліся талентамі у дублючым складзе, той же, напрыклад, Александр Рафалович, зараз гуляюць у другой лізе, напрыклад. Ну, а у нас тым часам змяніў рашэнне тым часам Іван Біёнчык, і не будзе Лама Бамба, і Мікалай Рабых выходзіць на замену. Ну, пакуль што ў усялякім разе штрафны удар на карысць Смаргоні. Цішко закід робіць. Ну і, канешне, там на вышыні павінен быў быць Максім Плотнікаў. Бачым, што галкіпер спяшаецца. Ну, чаму бы не? Трэба, канешне, спрабаваць саперніка злавіць на вось гэтых контратаках. Далёка туды мяч уводзіць. Всё ж такі менш смаргонцаў. Яны дзесьці ідуць ва-банк, нават у 10 рызыкуюць. Ну, тут, в прынцыпе, нічога іншага, пагадзіся, да, Іван, не застаецца у гаспадару. Вяртаецца у нас на броўку Лама Бамба, застаецца пакуль што на лаўцы Мікалай Рабых. Ну а сваю думку пра мазырскую школу я скончу тым, што ўсё ж такі пакуль такога брыліянта, такога талента, як Дзяніс Лапціў, у Мазыры яшчэ не знайшлі. Магчыма, Мікалай Рабых стане тым самым новым Лапцівым, але пакуль што ён нават не з'яўляецца на футбольным полі. Міхай Сачкоўскі замест яго. Гэта ўжо падстрахоўка ад Івана Біёнчыка. Ўсё ж такі Рабых нападаючы. Ну а Сачкоўскі гэта паўабаронца, які можа нават на пазіцыі цэнтральнага абаронцы згуляць. Ведаеш, хочацца іншым разам так лезці ў галаву трэнераў, у нашым выпадку гэта Іван Біёнчык, і падумаць, вось як яны могуць так аператыўна мяняць да свае рашэнні. Вось толькі рыхтаваўся Рабых выйсці на замену цяпер Сачкоўскі, а Рабых, напэўна, расчараваны. Там прысеў ён на лаву. Ну, тут такое пачуццё, што тое, што адбываецца на поле, згуляла сваю ролю у змяненні рашэння. Ўсё ж такі бачым, як Смаргонь спрабуе як мінімум гол прэстыжу забіць, і зараз падтрымка ў цэнтры поля, падтрымка ў цэнтры нават абароны Славіі куды больш патрэбная, чым выхад хаця свайго, хаця і таленавітага, але нападаючага. Магчыма, Мікалай Рабых свой шанец атрымае у наступных гульнях. Толькі што Алексей Іванов правільна парушыў. Да, зразумела, што складана абароне, да, ну, трэба нейкія рабіць намаганні, каб выратавацца. Сачкоўскі гэта цэнтр дэф. У нас штрафны для Смаргоні. Мяч трапляе ў Кухарчыка пасля гэтага удара леўкаўца. Першы там на падборы аказваецца смаргонскі футбаліст. І яшчэ одно парушэнне правіла. Зноў фол.
Замены отбываются у складе мазырской команды. Ідзе адпачываць Александр Батишев, замест яго Михай Сачковскі. На пазіцыі апорнага ён будзе дзейнічаць, ці Славія перабудуецца ў тройку цэнтральных, гэта мы паглядзім. І Лама Бамба мяняе у нас Андрэя Салаўя. Ўсё ж такі будзе Цярэнці Луцевіч сканчваць гульню адзіным цэнтральным форвардам. Ну а Лама Бамба будзе такім вось футбалістам з глыбіні, футбалістам на хуткіх нагах. І ведаеш, калі праводзіць паралелі, тут узгадваецца расійскі чэмпіянат. Яго мастадонт піцерскі «Зеніт», калі Артём Дзюба і Сердар Азмун гулялі у пары. Адзін такі вось фактурны нападач, ну а другі гэта хлопец, які можа збегчы, які можа арганізаваць контратаку, аддаць перадачу. І вось Лама Бамба выходзіць на такую ролю у Мазыры сёння. Штрафны для Смаргоні, падача. До удара пакуль справа не доходзіць. На подборы там Дайнека. Верхал у штрафной, і ўрэшце мяч з яе выстаўляецца. Бамба паспее ці не, яго тут пісьменна укрывае мяч, я маю на ўвазе, ад Бамбы корпусам Андрей Люкавец. Ну, вот сышоў толькі што Салавей з поля. Ён павінен, я думаю, быць сабой задаволены. Чарговы трапны удар нанёс у гэтым матчы. Ну, наконт Александра Батишева можна, напэўна, тое самае сказаць. В прынцыпе, цэнтр поля, я не скажу, што прасядаў вельмі ўжо ў сённяшні матч у Славі. Украінец усё, што павінен быў зрабіць, зарабіў, а ў нас тым часам Смаргонь. Вось так нават адпраўляе мяч у штрафную. Спроба ўжо хоць неяк яго даставіць да валоданняў Плотнікава. 89-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння. Закід, але ж не атрымліваецца удара зноў жа. І ведаеце, Славія ўсё ж такі была больш шчаслівая, чым Нёман. Разганяецца контратака. Гэта Сазончык, мяч прытрымлівае, дае на Чекіду. Чекіда прабівае у суперніка. Луцевіч на падборы. І што тут будзе? Пенальці, яшчэ адзін, я так разумею. Секундумбія спрачаецца з Віктарам Шымусікам, але той не ўмольны. Ну там адразу ж Павел Чекіда, капітан Славіі, стаў апеляваць да сіповіцкага арбітра, маўляў, ну так жа нельга. Ну і яшчэ Секундумбія за спрэчкі вось гэта атрымлівае папярэджанне. Я так разумею, другі пенальці ў гэтым матчы, ну і паказваюць нам Сергея Дараховіча. Канешне, расчаравання няма ў яго межаў. Паўтор эпізода. Ну, гэта нешта з валейбола. А вось і не. Вось і не пенальці. Ну, я просто быў упэўнены, што гэта пенальці. Чаму ж тады гульню спыняў Віктар Шымусік? Магчыма, пабачыў арбітр падставу паставіць пенальці са сваёй пазіцыі. Ну, а асістэнты рэферы падказалі, што ў галаву патрапіў мяч Секундумбія, хаця гэты вось іварыйскі футбаліст, нібыта валейбаліст, выстаўляў руку, і арбітру здалося, што мяч у яе патрапіў. Секу там спрабаваў Віктару Шымусіку даказаць, што мяч у галаву папаў, што ён тут не вінаваты, што ён гуляў як футбаліст, від спорта не змяняў, і ўсё ж такі аргументы спрацавалі. Тым часам мазырская каманда ў атацы. Падача ў штрафную, там Луцевіч, мяч прымае, але ж прабівае няўдала на радасць смаргонскім трыбунам. Вось ніхто б не мог падумаць у апошнім сезоне, што смаргонцы будуць радавацца промаху Цярэнці Луцевіча. Сапраўды так. Ну і мне ўсё ж такі здалося, што запэўніў нас паўтор у тым, што было там парушэнне правілаў, аднак рэферы сваё першапачатковае рашэнне змяніў. Ну, ёсць у нас інспектор матча, гэта і Олег Холм, ён будзе ацэньваць працу Віктара Шымусіка, які зноў зараз пацягнуўся за жоўтай карткай і выпісаў яе футбалісту Славі. Гэта Міхайл Сачковскі быў. Ну, ведаеш, 0-2 для гаспадароў гэта ўсё ж такі лепш, чым 0-3 і 2 пенальці. Ну, а Міхась Сачковскі у нас адзначыўся ў пратаколе. Не, гэта ўсё ж такі, даруйце, сябры, да, перапыняю цябе, Іван, гэта Ілля Кухарчык быў, да, толькі што паўтор нам паказалі, ён сваліў. Не даў Кухарчык Сачковскаму адзначыцца ў пратаколе. Яшчэ раз сваё імя запісаў, але ж ужо як уладальнік жоўтай карткі. Няўдалая контратака ад мазырскай каманды. І 2 хвіліны у нас застаецца з 4 дададзеных.
Віктором Шимусікам. Ну а што тычыцца эпізода з пенальці, які не прызначыў арбітр, калісьці ў старажытным Рыме існаваў добры выраз «Дуралекс сед лекс», закон суровы, але гэта закон. І сёння у нас Віктор Шымусік гэта той самы закон. І ён свае рашэнні прымае. Як яны паўплываюць на яго далейшую кар'еру і на яго працу ў вышэйшым дывізіёне, мы пабачым пасля, але пакуль мы будем прымаць тое рашэнне, што Віктор Шымусік пенальці не прызначыў. Павел Чекіда гуляе на Сергея Сазончыка. Напэўна, ўжо адна з апошніх атак Славіі. Выдатны дзеючы Інцаен. Мяч все ж таки Кухарчык падхапіў, а пас безадрасны аказаўся Дайнека. На секу Думбія. Ну, ўжо быццам бы і няма моцы ў Смаргоне ісці наперад. Пас ідзе ад Думбія на партнёра, не чапляецца. Ён там наперадзе, 23 нумар, гэта Артём Станкевич. Мы думалі, што ён сёння вызначыцца, што ён можа прынесці зноў-такі поспех Мядзведзям, аднак разумеем, што гэтага не адбудзецца. Славія ось пасля дзвюх паражэнняў запар ад брэсцкага Дынама і МЛ Віцебск набірае чарговыя 4 балы. Ну, а пакуль ты даводзіў сваю думку, з'явілася у нас рэклама таго матча, які будзе стартаваць адразу пасля нашага. Гэта БТР. Гульня тура. Нёман і Торпеда Белас сутыкнуцца ў чэмпіянаце за 2 тыдні да сустрэчы ў фінале Кубка. А 19-й распачнецца матч у Жодзіне, а 20:55 Гомель будзе прымаць Новаполацкі Нафтан. Што тычыцца наступных тураў, то Славія 20 мая згуляе супраць Торпеда Белас, з БТ Смаргонь. Будем мы сачыць за гэтым матчам пазней. Скончылася наша сустрэча. Прайграе Смаргонь 0-2. І гэтыя два галы прапушаныя Мядзведзямі прыйшліся на тайм нумар 2. Пасля першай добрай паловы ад Смаргоні каманда проста развалілася з-за неабавязковага парушэння Владимира Танкевича. Потым забіў яшчэ і Салавей. І на гэтым у нас усё. Да, Ілля Кухарчык, 55-я хвіліна з пенальці 0-1, 82-я Андрей Салавей 0-2. Андрей Ільеня, Іван Міцкевіч працавалі ў эфіры YouTube-канала Асацыяцыі Беларускай Федэрацыі футбола. Далей перамяшчаемся мы ў матч тура, 9-го тура. Галоўны, напэўна, паядынак. Такая генеральная рэпетыцыя кубкавага фіналу у нас адбываецца. Так што, сябры, сачыце за гэтым матчам, сачыце за беларускім футболам. Усяго добрага, пачуемся. Беражыце сябе. Ну а мы перадаем эстафету нашим калегам Данілу Дыдко, Паўлу Назарчуку, якія, магчыма, ужо ў Жодзіне дакладна рыхтуюцца да таго, каб распавядаць вам пра БТР матч тура. Сачыце за беларускім футболам. Ну а мы з вами развітваемся. Добрых выходных і да пабачэння. Победители двух последних розыгрышей Кубка встретятся дома у действующего обладателя трофея. Неман Торпеда Белас в решающем матче за БТР Кубок Беларуси 24 мая 19:00. ГОК ЦОР Гродно.